дня мае беспасярэдні стасунак да Беларускай Народнай Рэспублікі, таму што гэта так званая другая сталіца БНР. І менавіта сюды пераехаў урад напрыканцы 1900. Менавіта першая гадавіна Беларускай Народнай Рэспублікі адзначалася ў гэтым горадзе на Днёманым. Спадзяюся, Днёман спадарства сёння таксама пабачыць, дрон будзе лятаць, спадзяюся, будзе лятаць, а не так, як мінулым разам, яго скралі ў нас. Вось. Ну і, шановнае гаспадарства, таксама каментуйце, лайкайце, расшарвайце гэтую трансляцыю. Лепш ніхто не зробіць за нас. А гэта размінаецца ні-скіс. Пока ничего не приходит в уши. Бас. А пакуль бас в уши не прыходзіць да музыкаў з гурта ні-скіс, менавіта яны маюць распачаць сённяшнюю імпрэзу. Мы пакажам аператару з аператарам разам, што гэта за парк, што гэта за прастора. Вось там асноўныя брамы, і тут будзе асноўны натоўп по периметру. Тут будуць таксама фуд-тракі, так званыя, можна кавы папіць, бутерброда закушаць. Вось. Тут можна будзе розную сімволіку набыць. Ну і я бачу, мае калегі ўжо хутка таксама рыхтуюцца да эфіру, да ўваходу з вамі. Вось. Ну і імпрэза вся будзе адбывацца да 17 гадзіны, але на тэлеканале Белсат трансляцыя ажно прынамсі да 20 гадзіны вечара, так што не пераключайцеся, у любым выпадку заставайцеся з намі. Гэта будзе не толькі трансляцыя з падзей, якія будуць адбывацца на сцэне, але і вакол сцэны. Гэта будзе мноства інфармацыі датычна агулам горадні, гэтага горада і ролі ў беларускай дзяржаўнасці. І гэта будуць людзі, которые гадамі захоўвалі тут Беларусь, гадамі пеленалі, культывавалі памяць пра БНР. Яны таксама гаспадарству раскажуць, што все пало тут будынкаў яшчэ памятае ўрады БНР, урадоўцаў, прэм'ер-міністры, якія тут засядалі нароўні з адміністрацыямі Нямецчыны, Літвы і Польшчы. Была таксама беларуская адміністрацыя. Такая была гісторыя, што горад не было на скрыжаванні культураў, але заўсёды корнем тут была, канешне, Беларусь. І не дзіва, што 101-я гадавіна Беларускай Народнай Рэспублікі адзначаецца менавіта тут, у горадзе над Днёманом. Аператар паказвае стэлу. Што гэта за стэла? Гэта стэла была уладкавана ў Калужскім парку ў 1978 годзе з нагоды 850-й гадавіны заснавання ў горадні. Адна са стэлаў гэтых балак сімвалізуе гасціннасць, і там унізе выяўлена такая манументальная жанчына. А з другога боку, другая стэла, гэта мужчына, і ён, канешне ж, адвагу і мужнасць сімвалізуе. Ва ўсе вякі тут былі мужныя людзі. Замак стары і новы бараніліся ад крыжакоў, ад расейцаў, ад тынтоўцаў, ад іншых нападнікаў, хто хацеў спакусіцца на гэтыя землі. Але, як правіла, горадня заставалася незалежна, як спявае мясцовы музыка Алесь Дзянісаў. І сёння ён таксама выйдзе на гэтую сцэну. І сёння таксама ён заспявае свае любімыя песні. Песні, якія ведаюць тысячы гарадзенцаў, але, на жаль, не заўсёды могуць яго пачуць, таму што да апошняга часу ён знаходзіўся ў чорным спісе. Вітаю шановних глядачів Белсату і віншую з надыходзячым днём волі. Мы знаходзімся ў горадні, і неўзабаве распачнецца святкаванне 101-й гадавіны падпісання ўстаной граматы аб утварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэты дзень адзначаецца ў Беларусі як дзень волі, нацыянальнае свята. Тут у горадні для вас працую я, Катерина Андреева, і мае калегі, а таксама мае калегі ў студыі Белсату падрыхтавалі для вас сёння шмат цікавостак, таму заклікаю сачыць за святочным эфірам Белсату. Трэба адзначыць, што, па-першае, чаму мы ў горадні. Мы знаходзімся ў горадні, бо улады далі дазвол, гарадзенскія ўлады далі дазвол на правядзенне гэтага свята
сёлета тут. Летась аналагічная імпрэза адбылася каля опернага тэатру ў Менску. БНР-100 сабрала дзясяткі тысяч чалавек з дазволу менскіх уладаў. Аднак у гэтым годзе не ўдалося паўтарыць менскі поспех, і арганізатары, гэта Антон Матолька, Эдуард Пальчыс, Павел Белавус, вырашылі шукаць іншыя шляхі, як годна адсвяткаваць гэты дзень волі БНР-101. І вось знайшлі гэтую пляцоўку у горадні, Калужскі парк. Побач знаходзіцца старажытная, адна з найстаражытнейшых цэркваў у Беларусі, Калужская. І цяпер вось мы чакаем, калі распачнецца святкаванне. На 13-ю гадзіну яно прызначанае. Цяпер музыкі ўжо рыхтуюцца. Сёння тут выступяць гурты Дзецюкі, Дай дарогу, Лявон Вольскі, ды іншыя будуць прамаўляць гісторыкі, палітыкі, святары, ну і, канешне, самі арганізатары. Ідуць рыхтаванні поўным ходам. Вы бачыце, якая сцэна вялікая, і на ёй напісана «Угродна, святкуем годна». Такі вось абралі арганізатары, такі адзін з лозунгаў для сённяшняга святкавання. Горадня лічыцца у гісторыі другой сталіцы БНР пасля Менску, бо напрыканцы снежня 1918 году урад новай незалежнай дзяржавы быў вымушаны ўцякаць з Вільні ад пераследу бальшавікоў, і абралі менавіта горадню для такой сваёй часовай рэзідэнцыі. Пасля на некаторы час перамесціліся ў Менск, калі змяніліся, калі адышлі бальшавіцкія ўлады адтуль, але ў выніку урад быў вымушаны эміграваць. З гэтых мясцінаў горадня лічыцца другой сталіцай БНР, і вось менавіта таму на яе і паў гэты выбар, калі думалі, якая ж пляцоўка будзе годнаю для адзначэння БНР-101. Мы будзем сёння гутарыць і з арганізатарамі, і з наведнікамі. Вось паводле прагнозаў Паўла Белавуса, аднаго з арганізатараў, да 10 тысяч чалавек чакаецца тут. Пляцоўка гэтая вялікая, знаходзіцца яна прыкладна ў 10 хвілінах хадзьбы ад цэнтру. Пешу, у прынцыпе, можна дабрацца за гэты час, ну і на аўта, канешне, значна хутчэй. Спачатку планавалі ў парку Жылібера, былі такія думкі, гэта наўпрост у гістарычным цэнтры горадні. Але там улады не дазволілі гэтую пляцоўку. Тут, акрамя непасрэдна выступу на сцэне, шматлікіх выступаў і прамоваў, будзе яшчэ і такая забаўляльная частка, пляцоўка з фудтракамі, з невялікімі намётамі, з сувенірами, падарункамі, нацыянальнай сімволікай. Усё гэта можна будзе сёння тут набыць. Сімвал Бай цяпер усталёўвае расцяжку са сваім малюнкам, вельмі прыгожым сімвалам. Тут беларускі арнамент этнічны, бусел і подпіс «Край вольных Беларусь». Занятыя моцна арганізатары, але ўсё ж мы паспрабуем пагаварыць з Паўлам Белавусам, нягледзячы на тое, што ён вельмі моцна заняты. Павел, прывітанне. Ці можна на хвіліначку для жывога эфіра Белсату папрасіць цябе з намі пагутарыць? Павел Белавус, адзін з арганізатараў сённяшняй імпрэзы. Скажы, калі ласка, якім чынам увогуле выглядала вось вашае змаганне за тое, каб адзначыць БНР-101? Як усё пачыналася, дзе планавалі ў Менску, чаму не атрымалася, чаму мы апынуліся тут? Ну, усё мы пачалі яшчэ восенню мінулага года, пачалі размаўляць у тым ліку з гарадскімі уладамі і з уладамі краіны, каб ўсё ж такі і прапановалі, што нам трэба даць годную пляцоўку. До конца года ніякіх адказаў не атрымалі, і мы вырашылі напрыканцы 2018 года ўжо запусціць кампанію, што мы пачынаем падрыхтоўку. Мы запусцілі збор сродкаў, краўдфандинг і пачалі падрыхтоўку. Пасля Новага года ўжо у студзені падалі першую заявку на «Дынама».
якую вельмі доўга мурыжылі, шмат было таких розных меркаванняў, дадуць, не дадуць. Але потым адбылася прамова Лукашэнкі 1 сакавіка, падчас якой ён сказаў, што на Дынама святкаванне не адбудзецца ні ў якім выпадку. І што вы вырашылі пасля гэтага? Адразу пасля прэс-канферэнцыі нам сказалі, што лічыце, што афіцыйны адказ Лукашэнкі, словы Лукашэнкі гэта афіцыйны адказ. І вам будзе ж такі ж адмоўны адказ пісьмова, і мы вырашылі не чакаць, пакуль яны падрыхтуюць адказ, пакуль дашлем, і адразу ж пасля прэс-канферэнцыі ў панядзелак мы падалі новую заявку з прапановай, што мы не хочам Бангалор і іншую 6 пляцовак, якія дазволеныя горадам як пляцоўкі для апозіцыйных мітынгаў. Усе яны знаходзяцца вельмі далёка ад гарадскога цэнтру. І змяшчаюць у лепшым выпадку, там змяшчаецца да 5000 чалавек, а мы разлічваем на некалькі дзесяткаў, у Менску прынамсі. І мы прапанавалі некалькі пляцовак, зноў жа чакалі адказу, нам даходзілі сігналы, што а можа не, а можа так, і ў выніку вось за тыдзень да мерапрыемства нам зноў сказалі не. І якраз у той дзень, калі нам сказалі не, мы даведаліся, што ўсё ж такі гарадзенскія ўлады гэтую пляцоўку ў горадне дазволілі, і мы вырашылі ўсё ж такі до конца стаяць на сваіх прынцыпах, што калі мы хочам годную пляцоўку ў Менску, то лепш годную. Калі не даеце, значыцца мы арганізуем такой дэцэнтралізованы варыянт, калі людзі будуць вывешваць сцягі, запальваць феерверкі, і самі не адна вялікая, значыцца 1000 маленькіх акцый, актыўнасцяў. На самое 25-го. На самое 25-го, што ў прынцыпе мы і агучылі, што мы просім людзей і заклікаем 25-го ў 21:00 у сваіх дварах там зрабіць святочныя салюты. 25-го мы таксама заклікаем людзей, хто смялейшы на гаўцах з вокнаў, хто не такі смелы у офісах, у аўтамабілях, у дварах сваіх дамоў, каб вывешвалі белчырвоныя белыя сцягі і з хэштэгам БНР-101 размяшчалі гэту інфармацыю ў сваіх сацыяльных сетках. Ну і паколькі ёсць горадня, ёсць цудоўная пляцоўка, мы не разумеем крытыкі, калі некаторыя кажуць, што это там гарадзенскі Бангалор. Гэта сапраўды гістарычнае месца, тут пачыналася гародня фактычна. І да цэнтру вы сёння ўбачылі, што тут 10 хвілін пехатой прайсціся, і ты ў цэнтры гораду. І цудоўна супала, што нас падтрымала царква. У Каложы ў 12 пачалася малітва за Беларусь. Пасля сканчэння мерапрыемства ў 17:30 у фарным касцёле адбудзецца вялікая імша за Беларусь. І добрая пляцоўка, вельмі класныя хлопцы, мясцовыя арганізатары, якія адразу мы ўсёй камандай аб'ядналіся, і ўсё тэхнічнае абсталяванне, усе нашыя напрацоўкі па Менску мы проста перавезлі сюды. Гурты, музыкі, сцэна, абсталяванне, людзей спрабуем таксама заахвоціць у цудоўны выходны дзень, чаму не прыехаць у гародню. Таму я вельмі, канешне, хочацца, каб было як мага больш людзей. Ясна, што ў нас было толькі 6 мерапрыемстваў на ўсю рэкламную кампанію, на ўсю кампанію па прасоўванню гэтага мерапрыемства. Гэта вельмі мала. Гэта у мінулым годзе было 3 тыдні, у гэтым годзе было 6 дзён. Трохі аўральна гэта ўсё так рабілася ў апошні момант. Для нас у тым ліку саміх зараз будзе цікава, наколькі наша праца спрацавала і наколькі дапамаглі незалежныя медыа, каб сапраўды тут было шмат людзей. Для нас саміх гэта будзе цікава, як у мінулым годзе было цікава, колькі ж прыйдзе ў Менску. Таму гэта як заўжды эксперымент, мы любім эксперыменты, і мне падаецца, што павінна ўсё быць добра. Твой прагноз гэта 10 000, калі я не памыляюся, да 10. Ёсць яшчэ праблема, пра якую ўжо ўсе ў гародні гавораць, што універсітэты, працоўныя калектывы ўсім рэкамендуюць, а камусьці загадваюць сюды не прыходзіць. І гэта непрыемна. У мінулым годзе таксама розныя палкі ў калёсы ставілі, такія пытанні былі там. Ведаем, што ў цягніках ходзіць міліцыя, глядзіць на людзей, ці яны там едуць са сцягамі, ці не, то бок ёсць крыху нервовая сітуацыя. Але прынамсі тут на пляцоўцы у нас усё прайшла сапёрная група, праверка тэрыторыі, ужо пачалі запускаць людзей, музыкі на месцы, гурты на месцы, тэхніка працуе, там усё будзе добра. Засталося толькі дачакацца людзей. Дзякуй, са святам цябе надыходзячым з днём волі. Гэта быў Павел Белавус, адзін з арганізатараў БНР-101 у горадзе, які распавёў нам, якім чынам будзе адбывацца сёння імпрэза. Так, ён вось закрануў важны момант, сапраўды, што студэнтам
моладзі, якая навучаецца у вышэйшых навучальных установах тут і жыве ў інтэрнатах, казалі з'язджаць з гораду і не хадзіць ні ў якім выпадку на гэтыя імпрэзы, на гэтае свята. Просто цяпер адбываецца ў Калужскай царкве імша за Беларусь. Яна пачалася о 12-й гадзіне. Пасля імшы тая частка людзей, якая знаходзіцца ў царкве, прыйдзе сюды на пляцоўку. Таксама будуць падыходзіць. Арганізавана некалькі уваходаў для людзей. На кожным даглядае міліцыя. Вось па нашых назіраннях робіць яна гэта карэктна і у прынцыпе адбываецца ўсё вельмі адэкватна. Гэтая праверка, просто папрасілі паказаць торбу, дагледзелі, ну як звычайна пры праходзе на масавыя захады. До 10 тысяч чалавек паводле арганізатараў плануецца сёння тут сабраць. Канкрэтнага абмежавання па колькасці улады не выстаўлялі. Адзінае, што, ну і, канешне, як заўжды, на масавых мерапрыемствах нельга праносіць з сабой розныя небяспечныя прадметы. Ну, гэта стандартныя такія патрабаванні, а чырвона-белыя сцягі праносіць якраз можна. І вось мы бачым ужо першых наведнікаў, якія пачалі, як толькі пачалі людзей прапускаць, яны сталі сюды заходзіць. Добры дзень, гаспадарства. Гэта жывы эфір Белсату, і распавядзіце, калі ласка, вось вы сёння сюды прыйшлі святкаваць. Ці упершыню вы святкуеце Дзень волі, ці для вас гэта нешта новае? Не, упершыню гэта ўсё праисходзіць. Мы упершыню, асобна моя жонка Елена, отошла ў старонку. Яна здесь упершыню, гэта спроба пабачыць горад найперш, і па-другое, гэта, ну, Дзень волі, гэта мой першы, так сказать, знаёмства з ім, з гэтым днём, таму я вырашыў сёння пабываць тут. А вы адкуль самі? З Мінску. А, вы прыехалі з Менску, так? А як вы ставіцеся да таго, што вось менскія ўлады не дазволілі зладзіць такое свята ў цэнтры Менску, напрыклад, каля опернага, як гэта адбылося летась? Ну, ведаеце, што гэта, на жаль, іхнія нават праблемы, так сказаць. А то, што яны не дазволілі, насамрэч, гэта дрэнна. Няма нават тут такога нешта кепскага. Гэта наша свята, па-першае, і поэтому, ну, мы павінны здесь быць все разам. Як да вас можна звяртацца? Сергей. Дзякуй, Сергей, за каментар. З чырвона-белым сцягам Сергей прыйшоў на Дзень волі упершыню, прыехаў з Менску. Дарэчы, людзі збіраюцца з усёй Беларусі. Калі паглядзець нават апошнімі днямі сацыяльныя сеткі, то можна заўважыць, што прапаноўвалі нават падвесці, шукалі падарожнікаў, тых, хто едзе ў горадню, прапаноўвалі захапіць кагосьці з сабой. Такім чынам, ну, арганізатары спадзяюцца, што можна будзе дасягнуць гэтай лічбы ў 10 тысяч наведнікаў. Паглядзім, будзем заставацца тут увесь час. Давайце трошкі пройдзем наперад, бо я бачу, што там нейкае ажыўленне каля намёту з чырвона-белымі сцягамі. Сімволікі сапраўды шмат ужо нават цяпер. Хаця да пачатку застаецца яшчэ даволі шмат часу. Да пачатку, у прынцыпе, застаецца паўгадзіны, а людзі прыходзяць, падыходзяць. Зараз яшчэ з царквы з Калужскай, дзе адбываецца імша, прыйдуць. Мы бачым, што раскладваюць рамеснікі, якія на невялікі кірмаш сабраліся сюды, раскладваюць свой тавар. Тут будзе можна набыць і акрамя сімволікі і кнігі, беларускамоўныя выданні,
Часопіс Архэ, ми бачимо часопіс Наша гісторія, гістарична література. Вітаю, розповідіть, калі ласка, нам у живому ефірі Белсату, яким чином можна було домовитися, каб тут поудзельнічаць у гэтым кірмашы? Як для вас гэта все выглядала з такого технічного пункту гледжання? І якое выдавецтва вы представляете? Мы представляем Архэ «Наша гісторыя», гэта проект «Наша гісторыя», гэта часопіс, які выдаецца цяпер нашай Нівай. Дамаўляцца была вялікая прыемнасць, бо арганізацыйнымі моментамі займаліся ў Менску Павел Белавус, а тут така у Гародні Андрей Нестерович, абодва прыемныя, мілыя, камунікабельныя людзі, таму даслоўна 1,5 званка вырашылі ўсю справу. І трэба сказаць, што пакуль што градзянская міліцыя таксама працуе вельмі прыязна, ніякіх інцыдэнтаў, ніякіх непаразуменняў з боку праваахоўных органаў не было. Дякую вялікі. Назавіцеся, калі ласка. Валер Булгаков, редактор часопіса Архэ. Так, рэдактор часопіса Архэ Валер Булгакаў нам распавёў, якім чынам дамовіўся, каб тут можна было гэты часопіс набыць наведнікам свята. Давайте паглядзім, што ж яшчэ тут ёсць. Крама Сімвал Бай таксама рыхтуецца, яшчэ нават не расклалі увесь тавар, шмат сцяжочкаў бел-чырвона-белых. Дарэчы, арганізатары пашылі бел-чырвона-белыя вялікія сцягі для наведнікаў, наколькі мне вядома, будуць іх раздаваць. Ну, тут, канешне, у Сімвал Бай нацыянальная сімволіка на любы густ. Ёсць усё, што заўгодна, і магніцікі з пагоняй, і невялікія сцяжкі. Вітаю. Вітаю. Добрый день. Кажуць, будзе 10 тысяч чалавек. Як вам падаецца, колькі будзе болей? Чаму вы так думаеце? Увесь Мінск прыязджае, уся Гародня прыйдзе, будзе 30 тысяч, як мінімум. 30 тысяч. Вось такі прагноз ад Сімвал Бай. Можам ім пажадаць поспеху і хадзем далей, паглядзім, што яшчэ тут ёсць, бо неўзабаве пачнецца канцэрт. Нам варта паглядзець усё, што ёсць. Рэчы для сапраўдных беларусаў. Вось такія цікавыя сукенкі з кветкамі, з вышыўкай, вышыванкі этнічныя. Глядзіце, якая цікаўнасць у людзей да гэтага ўсяго. Вітаю, спадарыня. Как Здравствуйте. можно до вас звертаться? Я плохо слышу. Выбачайте, калі ласка, выбачайте. Вітаю. Вы ў жывым эфіры Белсату. Распавядзіце нам, калі ласка, ці ўпершыню вы святкуеце Дзень волі, ці не? Так, впершыню. А вы адкуль самі? З Гродна. І вы даведаліся з інтэрнэту, неяк з сетак пра тое, што адбудзецца гэта свята, і вырашылі прыйсці проста паглядзець. Так, пришел посмотреть, как что все будет. Очень интересно, очень завораживающе. Первый раз на таком мероприятии. Вот, посмотрим, как что будет, все интересно. Но думаю, будет очень интересно. Вот Якім чынам раней святкавалі Дзень волі ў горадні? Ці вось адбываліся нейкія захады тут раней, у папярэднія гады? Первый раз на этом всем. Первый раз я на этом празднике, как бы раньше ничего не видел, ничего не знал об этом. А пачалі гісторыі цікавіцца неяк, ці што? Ну, как бы так, да. Або просто паказваюць нешта новае, варта пайсці паглядзець. Ну, как бы, да, новое, и как для себя хочется посмотреть, как, что, чего. Много наслышан был, и вот хотелось воочию увидеть, как это все происходит. Дзякуй вялікі. Дякую. Так, дзякуй вялікі. Ёсць цікаўнасць у людзей. Дарэчы, вось вы можаце паглядзець з велізарнымі чырвона-белымі сцягамі час ад часу праходзяць хлопцы, у якіх на бэйджыках надпіс «Дружына». Гэта такія добраахвотнікі, якія проста актывісты, якія пажадалі дапамагаць, падтрымліваць тут парадак, бяспеку. Акрамя таго, што тут ёсць міліцыя, трэба сказаць, што прысутнасць міліцыі, яна як бы не кідаецца ў вочы пакуль што моцна. Мы не ведаем, як будзе далей, але пакуль яны проста час ад часу патрулююць, вось ходзяць па гэтых сцяжынках. Давайте яшчэ паглядзім, што тут ёсць. Распавядзіце, калі ласка, што гэта такое аквагрым з пагоняй?
Яким чынам гэта все адбываецца? То бок гэта людзі могуць сабе зрабіць сцяжок на скуру просто малюнак. На лицо, на твар, там, на руку, калі на што ім падабаецца, на то і намалюю. А ўжо падыходзілі? Не, толькі вось дастала свае там пензлікі, дастала эти там фарбачкі, ну што будзе, не ведаю, але ж спадзяюся, што людзі себе ўпрыгожваюць, будуць на свята на наша. Я так разумею, што вы гэтым займаецеся ў прынцыпе даўно гэтымі малюнкамі, але вось ці ўпершыню вам давядзецца маляваць пагоню і БЧБ? Не. Ой, у тым годзе малявала ўжо. У Менску на імпрэзе. У Менску, так. А гаспадарыня была ў Менску на мінулагодняй імпрэзе і сёлета таксама. А, вось такі трафарэт. Так. Ага. Пакладу сюды. З пагоняй. Не толькі дзеткі хіба, але і дарослыя з вялікай цікаўнасцю будуць сабе рабіць гэты аквагрыль з пагоняй. Глядзіце, якая цікавостка. Давайте яшчэ трошкі пройдземся наперад, паглядзім, што там ёсць. Нам паведамляюць, што праз 15-20 хвілінаў адбудзецца ўзняцце вялікага бел-чырвона-белага сцягу. Імаверна, каля сцэны гэта ўсё будзе, таму будзем туды прасоўвацца паступова. Ну, пакуль што яшчэ вось рыхтуюцца ўсе ўдзельнікі гэтага невялікага кірмашу, не толькі з горадні, канешне, але і з Менску, і з іншых гарадоў Беларусі. Людзі папрыязджалі. З Віцебску рамеснікі ёсць. Для тых, хто увесь час, пакуль будзе адбывацца святкаванне, гэта з 13 аж да 17 гадзіны, хто захоча паесці, для тых арганізатары дамовіліся, каб былі вось такія фуд-тракі. Тут прадпрымальнікі і гарадзенскія, і менскія. Можна будзе замовіць сабе каву, можна замовіць нейкі хот-дог, нейкую піцу, кавалачак з'есці. То бок людзям не давядзецца 4 гадзіны тут як бы знаходзіцца без ежы. Можна будзе нечым падсілкавацца. Прыходзяць з сем'ямі, з маленькімі дзеткамі людзі. Бачым цэлую кампанію людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі. Вітаю, а вы адкуль? Давайте мы з вами пагутарым неяк. Як можна да вас падысці? Вельмі шмат сцягоў. Вітаю, распавядзіце, калі ласка, гэта вы што, адкуль вы прыехалі, што прадстаўляеце? Это наша Гродненская белорусская социал-демократическая партия «Громада». Вот, и мы именно ячейка Гродненская. Ну, а в этой ячейке еще и принимает участие движение матерей 328. Я являюсь ее руководителем, Жига Лариса Александровна. Поэтому сегодня тут будут тоже мамы наши. И, ну, мы пришли тоже свою выразить, наверное, волеизъявление наше, чтобы наша молодежь в таком количестве не была за решеткой. То бок для вас усё ж застаецца і нейкія сацыяльныя патрабаванні, нейкі пратэставы складнік, а не просто свята. Ну и просто, наверное, сегодня у нас это просто свято. Мы хотим вот выйти и поддержать всех, кто, в общем-то, поддерживает этот праздник. И знаете, вот даже праздничное настроение, прекрасная погода. И очень хорошо. Я думаю, будет замечательно сегодня. Дякую, спадарня Ларыса. А колькі чалавек вас ад гарадзенскай ячэйкі грамады? Сколько? Сегодня будет Может, человек 15. да. Чалавек 15 актывістаў. Вось такая палітычна актыўная горадня. Увасабляюць гэтыя людзі актывізм гарадзенскі. Людзі ідуць, і нават тая карцінка, якая была яшчэ паўгадзіны таму, змянілася, стала больш людзей. Будзем паступова прасоўвацца да сцэны. Вядома, што там адбудзецца неўзабаве ўзняцце бел-чырвона-белага
падзягу вялікага. А я таксама нагадаю для нашых гледачоў, што імпрэза, прысвечаная 101-м угодкам БНР, адбудзецца яшчэ і ў Менску заўтра о 12 гадзіне збора, 13 пачатак у кіеўскім скверы у Менску. Шэраг палітычных партыяў там ладзяць канцэрт, кажуць, што будзе падобны да гэтага. То бок музыкі, некаторыя музыкі нават выступяць сёння ў горадні, а заўтра ў Менску. Ну і 25 сакавіка заклікалі арганізатары таксама святкаваць так, як кожны сам захоча. Альбо гэта будзе такі нейкі збор з сябрамі святкавання, альбо гэта будзе запусканне святочных фейерверкаў о 21 гадзіне. Кожны будзе вольны выбіраць, што рабіць у гэты дзень. Таксама частка апазіцыі заявіла пра свой намер зладзіць нешта 25 сакавіка ў цэнтры Менску увечары. Мы будзем сачыць за ўсімі заявамі ад палітыкаў, якія вось гэтымі днямі паступаюць. І, канешне, калі там 25-го нешта будзе на Кастрычніцкай плошчы, мы абавязкова будзем гэта асвятляць. А я заклікаю вас тым часам праглядаць нашу старонку belсад.eu, бо мы маем там для вас падборку цікавых мясцінаў горадні для тых, хто прыехаў сёння сюды на свята. Пасля святкавання зможа працягнуць і прайсціся такімі знакавымі культавымі мясцінамі гэтага гораду. Там ёсць і музеі, і кавярні, папулярныя сярод саміх гарадзенцаў. І, дарэчы, раяць гэта якраз гарадзенцы, нашыя мясцовыя карэспандэнты Белсаду. Таму заклікаю глядзець нашу старонку. Приходят семьи с детьми. Давайте подойдем до их и паспрабуем яшчэ паговорить с теми, кто привёў сёння деток на сённяшнюю імпрэзу. Застаецца зусім мала часу до пачатку канцэрту. Спадзяюся, мы яшчэ паспеем з кімсьці з наведнікаў пагутарыць. Вітаю, я до вас. Добрый день, вітаю. Вы уже в эфире Белсату. Давайте с вами погутарим. Вот вы пришли сегодня с детенком. Это не мое, это крестница моя. Это моя. Цудоўна. Тогда давайте с вами, спадарня, погутарим. Як вас зовут? Оксана. Оксана, скажите, калі ласка, ці вы упершыню пришли на День воли? Да, первый раз. Чему вы вырашили прийти? Что вас привабило, что зацікавило? Пригласил. Кум пригласил. А что вы сказали? Яким чином вы заахвоцілі вашу сваячку прийти сёння? Мероприятство. Мероприятство — это День Белорусской Народной Республики, звичайно, это у Мінске. А тут Городні, ну і гурти, які подобаються, виступають. Ніскіс, дюдюки. До речі, так, Ніскіс у апошній момент, літерально вчора стало відомо, що будуть виступати сьогодні тут у Городні. Скажіть, а кого ще з виступовців, магчыма, хотілося б побачити, але не увійшли у програму? Білоруських, так розумію? Так, білоруських. Ну, на сьогоднішній день моїх фаворитах это Ніскіс. Я не можу... Ну, ви щасливі просто. Ну так, мені сподобається, що вони будуть виступати, і я это можу зашути їх тут. Чудовно. Дякую вялікі. Як до вас можна звертатися? Віктор, Доботов. Віктор, Віктор, скажіть, калі ласка, а як ви ставитеся, ось ще таке питання, до того, що у Менску не дозволили провести в центрі городу? Корыстно політики, ну... Мы адчуваем, что все гэта из-за политики, что не в Минску. А ну, для городних это лепш, конечно, что зрабілі здесь. Нема ніяких таких адносин, что в Минску не зрабілі, у нас зрабілі. Ну, зрабілі, да зрабілі, ну, да добре, що зрабілі. Ви сам гарадзенец? Так, так. А як вось ваше оточение, ваши сябры, ваша сям'я ставяцца до того, что упершыню такое масштабное запланаванае мерапрыемства ў горадні? Мой бацька Доботовка Валентин, он председатель белорусского письменника. Ну, это добре, что Гродно. Ну, я вельмі падтрымліваю Белорусскую Народную Республику. Ну, что творится у нас в стране, в Гроднясе, это ну, то, что мало людей, это обидно. Где мало людей? Сегодня, зараз. Яшчэ ж толькі пачынаецца ўсё, Сергей.
Не переймайтеся. Меня Виктор зовут. А, Віктор, вибачайте, будь ласка, так, вибачайте. У нас шмат розмовців сьогодні. То я вас віншую я ще раз з Днем волі надходячим. Я вас так само. Так. І вас так само. І зичим, а до речі, ось ще питання до вас. А ці ви будете розповідати дитяті, коли трошки підросте яна, про Білоруську Народну Республіку? Яким чином ви будете розповідати про це? Ну, я думаю, может, там в школе будут учить как-то. У школі вельми мало кажуть про БНР, на жаль. Ну, будем сами стараться с папой что-то рассказывать. Тобто виховувати у таким патріотичним духу, з віданням історії. Да. Можно даже чуть-чуть еще поменьше вокал. И сутки можно даже чуть-чуть еще поменьше вокал. Иметь его так не точным.
Мы зноў у эфіры знаходзімся ў калужскім парку ў горадні, дзе сёння святкуюць БНР 101, дзень волі ў горадні, вялікая святочная імпрэза. Чакаецца некалькі тысячаў чалавек паводле арганізатараў, і паглядзіце, колькі ўжо людзей сабралося цяпер. Некалькі сотняў ёсць дакладна на ўсёй гэтай вялікай пляцоўцы, на вялікай тэрыторыі святкавання. Бела-чырвона-белыя сцягі не забароненыя, іх дазваляюць праносіць, вельмі шмат сімволікі. Цяпер на 13-ю гадзіну, я нагадаю, запланаваны пачатак, і да 17-й будзе ўсё гэта працягвацца. Ёсць тут і кірмаш з сувенірамі, з нацыянальнай сімволікай, ёсць і фудкорт невялікі, і, канешне, выступы беларускіх музыкаў, прагучаць таксама прамовы палітыкаў, гісторыкаў, святароў і саміх арганізатараў. Для тых, хто нядаўна да нас далучыўся, я нагадаю, што улады далі дазвол на правядзенне святкавання на гэтай пляцоўцы. Пра гэта стала вядома літаральна за некалькі дзён. Грошы на святкаванне збіралі праз краўдфандынг. Да апошняга моманту, да сённяшняга дня людзі яшчэ працягвалі ахвяраваць грошы. Прыехала шмат людзей з розных гарадоў, не толькі гарадзенцы, ёсць тут і з Менску, і з Віцебску. Ёсць таксама і тыя наведнікаў, з кім ужо мы паспелі пагутарыць, хто упершыню прыйшоў на дзень волі, бо ўпершыню такое маштабнае свята, менавіта прымеркаванае да гэтай даты, адбываецца тут. Вітаю. Добрый день. Вы ў жывым эфіры Белсату. Як вас зовут? Віталій. Віталь, скажыце, Віталь, калі ласка, ці вы раней удзельнічалі ў святкаванні Дня волі? Ці для вас гэта ўпершыню? Не ўпершыню, конечно. Вы што, это далёка не першы дзень волі. Але вось у горадні, як вы гарадзенец сам, так? Не, я з Менску. Вы з Менску, так. Добра, тады такое пытанне да вас. Што вы думаеце пра тое, што не дазволілі святкаваць як летась каля опернага тэатру? В сэнсе, вы маеце на ўвазе тым, хто падаваў заяўку? Ну так, не дазволілі ўлады праводзіць вось такое аналагічнае свята проста ў цэнтры Менску, а не ў гэтым парку. Тут проста разумееце, шмат што нельга сказаць, насамрэч, таму што тут ідзе гульня, скажем так, на міжнароднай арэне палітычнай. І калі дазволіць, вельмі сітуацыя складаная палітычная. І паколькі побач вайна ідзе таксама ва ўкраіне паміж Расіяй і Украінай, то тут вельмі складаная сітуацыя. То бок трэба неяк балансаваць і дамаўляцца, знаходзіць нейкія кампрамісы. Вы гэта маеце на ўвазе? Ну, з кім кампрамісы? Ну, вось грамадскасці і ўладам. Ну, мне цяжка каментаваць, таму што это больш такое асабістае меркаванне. Скажем так, у Беларусі патрэбны мірны шлях, але не факт, што это атрымаецца. Але вось такія святы, менавіта не пратэставыя шэсці, не акцыі, як это было, напрыклад, 10 гадоў таму, а вось менавіта святкаванне з канцэртам, з намётамі, з сувенірамі, рознымі фудкортамі. Які варыянт для вас найбольш прымальны, цікавы? Найбольш прымальны варыянт, это, конечно, вольная Беларусь, але, прынамсі, добра, што хоць гэта дазволілі. То есть, не зусім, што забаранілі 101 год, як бы, летась быў юбілей, зараз уже 101 год, але не забаранілі, ў 2 гарадах дазволілі, хоць нешта, і гэта добра. І нацыянальную сімволіку праносіць дазволілі. Вось вы трымаеце чырвона-белы сцяг, а гэта ваш ці вам далі арганізатары? Не, это мой. Ён з вами заўжды, так? Конечно. Дзякуй вялікі за каментар. Мы будзем паступова падыходзіць да сцэны. Мы бачым, што людзі ўжо пачынаюць там збірацца. Зусім хутка распачнецца канцэрт. Выступяць гурты «Дзецюкі», «Дай дарогу», «Лявон Вольскі», «Нізкіс». Будуць гучаць прамовы палітыкаў. Мы будзем усё гэта трансляваць для вас у жывым эфіры.
Таксама заклікаю сачыць за нашай старонкай belsat.eu, дзе будзе з'яўляцца найбольш актуальная інфармацыя пра ўсё, што тут адбываецца, і глядзіце студыю Белсату, нашыя калегі ў Варшаве працуюць для вас і падрыхтавалі вельмі шмат цікавостак. І усіх наших глядачоў яшчэ раз віншуем з надыходзячым днём волі. Запрашаюць людей падыходзіць бліжэй да сцэны. Ну і безумоўна, каб мы маглі вас канцэрт стартуе. Перадаю слова нашим коллегам у студии. Еще раз привитание! Подтягивайся ближей, ну, бегать, может быть, и не треба, але подходить ближей варта. Як настрой? Поглинаем витамин D, так, от Соника? А что так вяло? Да, не хотелось, да. Снегу хочется? Холоду хочется? Зимы надо не хочется, нет? А чего хочется? Солнца? Тепла? Света? Нашего света! Чье? Нашего света! О, ура! Дякую! Вітаємо Оля, Городня! я не бачу студії вашої. Ви вже були в студії? Скажіть, Город мені дел передачі Першиню! Была Скажите, святкована коллеги, першая годовщина обращения Белорусской Народной Республики. Официальная другая столица Белорусской Народной Республики. Город Королевский, город Князский. Город Немзидо. И он открыт. И вот это сейчас там было. Ну что, а еще, может, некие столицы тут? Может, Новоградок тут? Есть, ага. А Полоцк? Не доехали. Может быть, там еще на Новоходе. А Бересте тут? Тут Бересте. А Гомель? А Петриков, может быть? А Витебск есть? Подъезжаете. А Зменску кто? Добра. Так что? Як кажуть, як казали раніше, кворум у нас есть, каб згадати, з чого все починалося. Ці не так? Давайте поспробуем это зробити, як это было ровно 100 год тому назад на першем святковании годовщины усталевания БНР. Як это было 101 год тому назад,
як зараз, 100 год, другі заход, ці не так? Третя уставная грамота Рады Белорусской Народной Республики. Музыку, может быть, трохи потишей, а? Народы Беларуси разом з народами России скинули ярмо российского царизму, який найтяжей притиснув бив Беларусь, не питаючися народу, укинув наш край пожар війни, яка чисто зруйнувала городи і вёски білоруські. Тепер ми, Рада Білоруської Народної Республіки, скидаємо з родного краю опошнє ярмо державної залежності, якою гвалтом накинули цари на наш вольний і незалежний край. От гэтага часу Белорусская Народная Республика обвящается незалежною и вольною державой. Сами народы Белоруссии у особі свого установчого сойму постановить о будущих державных связях Белоруссии. Белорусская Народная Республика повинна обнять усе земли, где живе и мае лечебную перевагу белорусский народ. Алашня, Могилевщину, белорусские части Минщины, Гродненщины, с Гродна, Белостоком да іншими, Виленщины, Витебщины, Смоленщины, Черниговщины и сумежные части соседних губерний, заселенные белорусами. Белорусская Народная Республика подтверждает усе тыя правы і вольнасць громадян и народов Беларуси, якія обвешаны установной грамотой от 9 сакавіка 1918 року. Обвяшаючи об незалежности Белорусской Народной Республики, Рада яе покладая свои надеи на тое, что все любящие волю народа допомогут белорусскому народу у полной меры здейснить его политично-державные идеалы. Рада Белорусской Народной Республики. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Со святом мы починаем наше свято. День воли, 100 год, другий заход! Шановне господарство, так, Привітання. це був Помідоров Олександр, вядоўца імпрэзы. А цяпер гурт «Нізкіс» розпочинає концертну святочну програму. Гайдається свет у гэтым святле, не ідеальны, не ідеальны, не ведаю я, да ну молодце, так нереально, все нереально, не веру себе, не веру і знов, цяпер і далей не будем болеть. Я мог утекать, я мог халеять, цяпер і далей не будем болеть. Ручки! Иди, гляди,
Дзякую вялікі, як настрой, сябры? Со святом нас! І небо край, кранай, глядzi і слухай, і не відчувай, як стало тихо і в моїх очах тепер полночні огні. Тримай мой білий стяг, не усміхайся і чекай протяг. За кожним гуком все житті чиня, коли застанемся одни, коли застанемся, больше никому отдано мое сердце, моя брама, моя думки, мое имя. Отпускай небытый ветер водится, нехай прикметять, як спиняється тишина. Я назирав за ёй, і слави вибійся між наших ног. Якби там звик свій замінив на зрок, якби там стиснути я уснив. Тримать мой білий стяг доволі тяжко, тільки я після вар'ятом зробить каяті тишиня, коли застанемся одни, коли застанемся, больше никому отдано мое сердце, моя брама, моя думки, мое имя. Отпускай небытый ветер улица, нехай прикметять, як спиняється тишиня, больше никому отдано мое сердце, моя брама, моя думки, мое имя. Отпускай небытый ветер улица, нехай прикметять, як спиняється тишиня. Як спиняється тишина, як спиняється тишина, як спиняється тишина. Ну что, сябры, поспеваем крышечку? Отпускай небытый ветер улица, нехай прикметять, як спиняється тишиня, больше никому отдано мое сердце, моя брама, моя думки, мое имя. Отпускай небытый ветер улица, нехай прикметять, як спиняється тишиня, як спиняється тишиня, як спиняється тишиня. Вы! А там как дальше? Що? Дякую!
Так губляю в очі, блакитний я, у червоним застаючися, сам на сам собі, незнайомий, не відчуваю час. Я гляжу в люстерку и меряю им отлеглость до твоих привидов. Маўкліва дзіўных дагадак, што разбуралі нас. Ціха лунає гул, раю застаться тут, где мы супраць іх нерухомы, дэмоны твои спяць у коме. Гэта наш новы шанец, дык прямой мое венчаванне. Так блукаюць думкі, адлігаю, крадучыся, мы раўно не тыя з табою, кім нас лічаць зноў, і таму відаць ручкі. Я малюю зорки бесконцерна, я етель і фотографую у цемры з дымнай кватэры, хай сонце не спужаць. Ціха лунає гул, раю застаться тут, где мы супраць іх нерухомы, дэмоны твои спяць у коме. Гэта наш новы шанец, дык прямой мое венчаванне. Где мы супраць іх нерухомы, дэмоны твои спяць у коме. Гэта наш новы шанец, дык прямой мое, дык прямой мое. Где мы супраць іх нерухомы, дэмоны твои спяць у коме. Гэта наш новы шанец, дык прямой мое венчаванне. Я губляю вочы блакітныя, у чырвоным застаючыся, сам на сам сабе незнаёмы. Я губляю вочы блакітныя, у чырвоным застаючыся, сам на сам сабе незнаёмы. Я губляю вочы блакітныя, у чырвоным застаючыся, сам на сам сабе незнаёмы. Я губляю вочы блакітныя, у чырвоным застаючыся, сам на сам сабе. Дякую вялікі! Прывітанне.
Я бачу, як змяняє день, вокол мене гуки на коле, як небосхил покинув тінь, глитаючи слово. Я бачу враз туман в очах, усе частей тихає ходить. Гляді мене, не ведаю. Боюсь тебе, і мені тепер немагчима збігчи от хутких снов твоих аллей. Мне быть с тобой небо небезпечно. Я бачу, як вертає час зимових настольки на полдень, де промяни, не промяни, зривають дах, нібито злодій. Я бачу, як я їду лунь, здимаю бойся, рад пустачі. Ратуй мене, я ведаю, що буде лепшим. Боюсь тебе, і мені тепер немагчима збігчи от хутких снов твоих аллей. Мне быть с тобой небо небезпечно. Небо небезпечно. Небо небезпечно. Небо небезпечно. Боюсь тебе, і мені тепер немагчима збігчи от хутких снов твоих аллей. Мне быть с тобой. Боюсь тебе, і мені тепер немагчима збігчи от хутких снов твоих аллей. Мне быть с тобой небо небезпечно. Небо небезпечно. Небо небезпечно. Небо небезпечно. Дякую! Поспіваємо? Боюсь тебе. Не слышу. Боюсь тебе, да. І мені тепер немагчима збігчи от хутких снов твоих аллей. Мне быть с тобой небо небезпечно. Дякую, вялікі сябры. Наступная песня апошняя. Гуантанамо, сябры.
малюй мяне і толькі ноччу без слов неспешно крочу к тебе навек. Не веру болей, што нас няма і ўжо ніколі не спыніць мне подыху. Неба гэта толькі брод, доўгі гэта тая ж вода. Моя Гуантанамо, зачыняй таксама нас і нікому не аддавай. І крок яшчэ, і потым не здолеў, каб не зведаць, хто ты. Мой жах, мой пах, мой сэнс да болю я сам жадаў, але ж не спыніць мне подыху. Неба гэта толькі брод, доўгі гэта тая ж вода. Моя Гуантанамо, зачыняй таксама нас і нікому не аддавай. Не спыніць мне. Моя Гуантанамо, зачыняй таксама нас і нікому, і нікому, і нікому. Не спыніць мне подыху. Неба гэта толькі брод, доўгі гэта тая ж вода. Моя Гуантанамо, зачыняй таксама нас і нікому, і нікому, і нікому не аддавай. Дякую вялікі, сябры, са святам нас! Дякую, сябры, на гурт Низкіс! Низкіс на дне волі! 102-й заход, дякую! А хочете їх ще побачити? Ну тады доведется ехать на их великий концерт 6 красовика у Прайм-холле! Безумоўна, наше свята немагчыма без ганаровых гасцей, таму зараз хочется запросіць на гэтую сцэну вядомага беларускага гісторыка і археолага, доктара гістарычных навук, які доўга і стала даследуе беларускае сярэднявечча, таксама палітычную гісторыю. Вялікае княства Літоўскае вядзе цыкл перадач «Загадкі беларускай гісторыі» на тэлеканале Белсат. Сустракайце, Александр Константинович Крацевич! Собраліся, каб адзначыць 101-ю гадавіну нараджэння беларускай нацыі, таму што дэкларацыя ўласнай дзяржавы ў 1918 годзе это быў акт нараджэння беларускай нацыі. Мы вельмі няпроста ішлі да гэтага моманта, таму што беларускі нацыянальны рух адраджэння беларусаў адбывалася ў найцяжэйшых умовах у параўнанні з усімі суседнімі народамі. Мы, в адрозненне ад літувісаў, ад палякаў, ад украінцаў, трапілі ў кіпцюры адной імперіі. Тыя краіны былі падзеленыя паміж Германіяй і Расіяй, паміж Аўстрыяй і Расіяй
І гэта было добра для развіцця нацыянальнага руху. Калі в России глушыліся ўсе памкненні нацыянальныя беларусаў, украінцаў, то ў Галіцыі аўстрыякі падтрымлівалі украінскі рух. В Літуве, в России таксама прыцясняўся літувецкі рух, але в Германскай імперыі, у Клайпецкім краі там існаваў плацдарм культурны П'емонт літувецкага адраджэння. У нас такога нічога не было. Таму мы спазняліся ў развіцці у дарозе да незалежнасці, але пад канец Першай святовай вайны у 1918 годзе мы былі адныя з першых, хто дэклараваў незалежную дзяржаву. Вітаем, шановне господарство. Так, это День волі в городе. 101 угодки утворения Белорусской Народной Республики. И теперь на сцене промовляет профессор Александр Крауцевич. Короткий ликбез. Что такое Белорусская Народная Республика? 1918 года. Так само в той час Чехословакия была декларованная, Югославия. А наша декларация отбылася 25 сакавіка 1918 года. И это был только початок. Калісьці, прызнаюся, я размаўляў пра гэтыя працэсы з вельмі вядомым польскім гісторыкам і сказаў, што вот праблемы ў беларусаў з дзяржавай, з пабудовай нацыі. І он сказаў, все ясно, это погляд чалавека збоку, прафесіонала збоку. 25 сакавіка 1918 года, калі была дэклараваная уласна дзяржаўнасць, это значыць, нацыя нарадзілася. І не выпадкова мы святкуем гэты дзень сегодня у Городни, потому что Городня была не только одной со столиц Рэчы Паспалітай, где проводился каждый третий сейм от конца 17 стагоддзя, але была другой столицей Белорусской Народной Республики. У конце 1918 года на несколько месяцев урад Белорусской Народной Республики приехал в Городню. И мы ганаримся, что у нас тут адрасов и ацалелых будынков, связанных с БНР, с урадом БНР, не меньше, а может больше, чем у Менску. Это на улице Советская готель, где были поседжены урада Белорусской Народной Республики. Побач готель, где жил Антон Луцкевич. Это белорусская хатка, центр руху. Это готель, где было поседжено Министерство замежных справ Белорусской Народной Республики. Это будинок комендатуры, выдатно ацалелый, захованный, где формировались белорусские войсковые части у Городни. И тому, что мы сегодня собрались, это зовсім не выпадково. И мы одна краина, которая объявила незалежность после Первой световой войны, якая сегодня мае проблемы с святкованием Дня незалежности. Это так само наш тяжер, наш пункт, наш барьер, который мы повинны пройти. Потому что во всех краинах, и в Литве, и в Польше, и в Чехии, и в былой Югославии в республиках, день объявления незалежности под конец Первой световой войны, это национальное свято, это парады, это выступ президента, это свято на ўзроўні ўсёй нацыі, ўсёй дзяржавы. Мы до гэтага часу маем цяжкасці з правядзеннем гэтага свята. Але мы эту цяжкасць перадолеем. И тое, что тут я бачу, что пришло столько людей, что столько молодых людей пришло, говорить про тое, что будет 25 сакавіка национальным святом в Беларуси. Живе Беларусь! Дякую. Дякую великий. Александр Константинович Крауцевич, ваши аплодисменты. Сябры, мы бачым шмат кого з вас сцягі наши, але яны на плячах. Дык калі ёсць жаданне, каб залуналі ваши сцягі горда у паветры, у адмысловых крамах, Симбаль-Бай и у остальных крамах, где продается символика и сувенирная продукция, есть адмыслова мы привезли бесплатные кійкі для ваших сцягоў, так что можете звертаться туды. Ну а я рады запросить на эту сцену. Ось вельмі хочется сказать сапраўды народного спевака. Зміцер Войчушкевич! Земляк! Вітаю, шановне господарство, віншую всіх са святом, вельмі рады сустрэчы, і гэта важны дзень, гісторык сказаў, прафесор сказаў, і гэта
важний день для кожного, хто присутнічає, хто глядить в інтернеті, хто серцем тут сьогодні у Городні. Я почну свій виступ. Гітара зараз. Пісні, яку, сподіваюся, ви ведаєте. Вона називається «Живе Білорусь». Вірш написав Владимир Нікляєв. Там вельми простий принцип. Я кажу, «Живе Білорусь», ви повинні сказати «Білорусь живе». Але мало ставити лайк. Мало підписуватися на Витюшкевича в Інстаграмі і на Фейсбуці. І глядіть у Ютубі. Треба брати уділ ручками. Прикладно так. Всі разом. І монітор мені дайте. Живе Беларусь, Беларусь живет. Живе Беларусь, живе Беларусь, живе Беларусь. Яна пяе, целуется у скверы, венком купальским по Днепры плыве. Живе у надеи, любости, веры, у наших сердцах Беларусь живет. Живе у надеи, любости, веры, у наших сердцах Беларусь живет. Живе Беларусь, живе Беларусь. Яна живе у крові і смаргоні, на скрижаваннях часу гнёздує, і все летить кривицкая погоня, і час летить, і Беларусь живе. І все летить кривицкая погоня, і час летить, і Беларусь живе. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Па-ба-па-бам, па-ба-па-ба-па-ба-бам. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-па-ба. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-па-ба. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-бам. Яна живе, бо духом не смарнела, бо вольний дух нас уже і дзвіне. І стяг лунає бел, червоно-белий, лунає стяг, і Білорусь живе. І стяг лунає бел, червоно-белий, лунає стяг, і Білорусь живе. Живе Беларусь, живе Беларусь, живе Беларусь! Дякую. Ну, сподіваюся, гукник і з'явився. А зараз пісня про сьогоднішній день, про весну. Називається «Красуня весна». Я хотів, щоб ми разом проспівали эту песню. На предвесні плачуть летяши. І дайте рехо якої-небудь на ефект на гітару і на голос. Ручаїним плачуть на предвесні. Ти мені тихо-тихо для души проспявай предвесневую песню. Хай душа ускалышится до дна, и туды поклича, где світає, где на узлеску юная весна першие пролески рассыпай. Красуня весна, звените ручаинами у поле. Красуня весна, сестра нашей воли. Красуня весна упела червоним убранні. Красуня весна, чаровная фея кохання. От весны нікуди не утячи, и праз ветер, что стяги полоща, пойдем мы с тобою, каб уночи запалить огенчики на площади. Будем мы стоять и вспоминать тых, кого няма сягоння з нами, тых, кого мы будем сустракать с бел-червоно-белыми стягами. Красуня весна, звените ручаинами у поле. Красуня весна, сестра нашей воли. Красуня весна упела червоним убранні. Красуня весна, чаровная фея кохання. Красуня весна, звените ручаинами у поле. Красуня весна, сестра нашей воли.
красуня весна, щасливая у першин кохань. Красуня весна, весна, чаровная фея кохання. Дякую. Сегодня авторский вечер в моем выконании поэзии Владимира Никляева. Песня называется «Наш бел-червоно-белый стяг». Лунає не з корони на векових вятрах, наш от криві червоний, от болю белый стяг. Наш бел червоно-белый, небесный, вольный, смелый, наш бел червоно-белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Без конца наша мара об свободе веде нас по землі і по воде, як сонце, що ніколи не заходить, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде. Айчина, Бог и гонор, молитва на губах, крывицкая погоня, нясе наш крылный стяг. Что? Наш бел-червоно небесный, наш бел-червоно белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Без конца наша мара об свободе веде нас по землі і по воде, як сонце, що ніколи не заходить, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде. Погоню не спиняє ні боль, ні кров, ні страх. І над Кривицьким краєм, як птах, лунає стяг. Наш бел, червоно-белый, небесный, вольный, смелый, наш бел, червоно-белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Давайте разом. Без конца наша мара об свободе веде нас по землі і по воде, як сонце, що ніколи не заходить, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде, як зорка, що ніколи не упаде. А зараз пісня, якую переклав з польської мови Андрій Хананович, називається «Мури». Я сподіваюся, що коли-небудь ці мури все ж таки будуть зламані. Ён був натхнений і молодий, їх не злічено було. Ён на площі вел городи з пісні, що близько світло. І запальвали свечки йому, плив понад площею дим. І он співав зруйнуєм турму, яни співали за їм. Розбори, турми, мури, прагнеш свободи, то бери. Мурхотка рухне, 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 і поховай світ старий. Розбори, турми, мури, прагнеш свободи, то бери. Мурхотка рухне, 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 і поховай світ старий. Ведали словы на памяти спев, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били в 100 000 талонев и ритм, ворога убил наповал,
Ішлі на муры ва ўсім свеце старым, а ён усё іграў і спяваў. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Так паўстаў шматтысячны рух, воінаў цэлая раць. Можна помнікі зносіць і брук на камяні разбіраць. Кожны адчуў, прыйшоў яго час сілы аддаць барацьбе. Хто не з намі, той супраць нас, спявак быў сам па сабе. Глядзеў, як шыльныя рады з ягонай песняю ідуць. А песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Глядзеў, як шчыльныя рады з ягонай песняю ідуць. А песня глухне, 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 а муры растуць, растуць. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мурхотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Что-то слабо вы кричите. Ну дайте голос. Покричите громко, как было чутно в лиде. О! А зараз еще на 20% больше. И... Бойцы. А зараз, ну, напевно, не калеричная песня на верш Микося Черняускага, называется «Лесовщиком». Слово забыл, молодчина, Витюшкевич. Подкажите слово «Лесовщиков», кто ведает отпечаток. Забыл, фонограммы нема. Мы Московию дідой мерили, шаблей мерили синий Дунай. Долетели піда Америки, толькі ж надто далекий край. Мы Московию дідой мерили, шаблей мерили синий Дунай. Долетели піда Америки, толькі ж надто далекий край. Ах, якія былі пагоні, ах, якія былі баі. Быццам птушкі ляцелі коні на 4 бакі зямлі. Мы Московію дідой мерили, шаблей мерили синий Дунай. Долетели бы до Америки, толькі ж надто далекий край. Не сумуйте, шляхетные пани, кавалеры у степи ляжать. Будут вечница наши расстанни, без могилы слезы крыжа. Хмарка легкая вутицей шерой, доплыви до родимый порог. Жменькой дождю постукаю дверь, прошепчи, что вернуться не змог. Хмарка легкая вутицей шерой, доплыви до родимый порог. Жменькой дождю постукаю дверь, прошепчи, что вернуться не змог. Ах, якія былі пагоні, ах, якія былі баі. Быццам птушкі ляцелі коні на 4 бакі зямлі. Мы Московію дідой мерили, шаблей мерили синий Дунай. Долетели бы до Америки, толькі ж надто далекий край. Долетели бы до Америки, толькі ж надто далекий край. А зараз антикризисная песня, называется «Песенька голодного волка» на верш Леонида Дранько-Мойсюка. Публика, шановне господарство, покажите мне, як вые вовк. О! Вышли все мои запасы, а на уме одно, что ни мяса, ни килбасов я не ел давно. Я не шкодный волк, я голодный волк. Ён не шкодный.
пошкодуйте, не барак, плачу як ягня. З'їв би я вола, собаку, з'їв би я коня. Я не шкодний вовк, я голодный вовк. И люди, ось хто? Ён не шкодный вовк, ён голодный вовк. Третий куплет антикризисный. Ведаете, уже суседи давным-давно померли от кризисов, а белорус живе, тому что спадается только на себе, на свои градки, рассаду уже все посадили. Правильно, товарищи? Гола наша комора, опустел наш хлев. Шлите езжу мне за мора, кап не спрутянел. Я не шкодный волк, я голодный волк. Народ! Ён не шкодный волк, ён голодный волк. Ще одна жартовливая песня. Мы зараз с вами с Гродно переносимся у Витебск на Славянский базар. 2030 год. Вечно молодая Алена Спиридович объявляя на сцене Змитер Войтюшкевич. Ваши руки, аплодисменты. Пошла фонограмма. Життя як золотое, у сусіда Боїнг і Майбах, а моє життя зовсім не тоє, а моє життя ну просто жах. Я такий бідний, як той грош медний, я зовсім не крутий, але мені дає, що мене кохає, каже, ти золотий. У сусіда видра молодая, а ён футра з норки ёй купив, а моя ніколи не питає, з ким гуляв і кольки я пропив. Я такий бідний, як той грош мед. Ваші руки, я не бачу ваших рук, Витебск. Але мне дає, що мене кохає, каже, ти золотий. Мой сусід пилу такую має, що дубы ёй можна пиловать, а моя ніколи не питає, где я сегодня буду ночевать. И пошли хорошки, раз, два, три, и я такий бедный, як той грош медний, я зовсім не крутий, але мне дає, що мене кохає, каже, ти, що, золотий, золотая, у мене царица, а другой такой нигде не взять, як з такого щастя пі, з радості такой не загулять. Я такий бедний, як той грош медний, самая лепшая публика. Я люблю вас. Золотий. Ну, каб трошки настрой підняти, все-таки треба було заспівати таку жартовливу пісню. Насамрэч, не свято. Я тільки приїхав з Лондону, ведаєте, там туман, ось, і смог, ну, якби, Гродно, все модно, і Гродно самый лепший город на свете. Так что, я Городенский, ну, Березовский, в принципе, недалеко.
короткая реклама. Хутор Вайтюшки ў самым цэнтры Европы. Прыязджайце, адпачывайце, будзем рады ўсім. А зараз, чаму б сказаў пра Лондон? Таму што, ведаеце, часам неяк так пачынаецца канфлікт внутренні. Я нарадзіўся тут, а буду жыць у Лондоне. Як бы вот, ну, хочется все ж таки жить в Беларуси, хочется никуда не утекать. Треба ездить, треба подорожничать и рассказывать, какая она пригожая краина, без виз и так далее. Это важно, тому вы, кто тут живе, вы робите вельми важную справу. Вы народились тут, и вы живете тут, в Беларуси, у Гродно. Я народился тут, у краине, под шэрым небом. Я народился тут, у краине, бульбы Кавказов и черного хлеба. Я народился тут, у краине, прописки из скрученных кранов. Я народился тут, у краине, сотня порушенных храмов. Родильня, дитячий садок. Что? Что? Я народился тут. Что? Воу-воу-воу-воу. Я буду жить тут. Оп. Воу-воу. Я буду жить тут. Оп. Воу-воу. Я буду жить, я народился тут, где народжаться было небяспечна. Я народился тут, где все до всего привыкают, але это мне недоречно. Я народился тут, о, тому это моя краина. Я народился тут, на 5 стагоддзяў пасля Франциска Скарыны. Родильня, дитячий садок, школа. Я народился. Воу-воу-воу-воу, я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу, я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу, я буду жить, я народился тут. Где билет в один бок, это шанс для тех, кто не згоден. Я народился тут, я тут живу, и мне тут яшчэ не все ровно. Я ведаю, что послезавтра на наших колгасных палетках замест пустозелля и полыну узойдут белые и червоные кветки. Родильня, дитячий садок, школа и институт. Я народился тут. Воу-воу-воу-воу-воу, я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу, я буду жить тут. Воу-воу-воу-воу, я буду жить тут. Дякую вялікі, всяго самого найлепшого. Живе Беларусь! Дякую величезний, Зміцер Вайтюшкевич! Проездом з Лондона на ньому на Вайтюшки, але і он не збягає. Зараз ось тут каля сцени буде адмысловая аўтограф-сесія. Зміцер Вайтюшкевич буде радий підписати вам свої диски. Так що ловіть його недзе тут, а пазней ловіть його у Менску на презентації новой программы 24-го, здаецца, красавіка у Змітра Вайтюшкевича, сольный концерт у Менскім палацы імя Шарко. Презентация новой программы на верши Владимира Некляева. Змітр Вайтюшкевич, ваши аплодисменты. А я рада запросить на эту сцену еще одного гостя нашего свята. Это знаны белорусский мастак, дизайнер, карикатурист, сценограф, майстра инсталляции перформансу, головный мастак Городенская
Театр лялек, галоўны мастак Гарадзенскага драматычнага тэатру. Ваши аплодисменты, Олесь Сураў. Будь готов. Як бачым, шановне господарство, можна присесці і адпачыць, пагрэцца на сонейку, паглытаць трошки вітаміна Д для тых, хто, магчыма, стаміўся пляскаць, танчыць пад Вайцюшкевіча з метра. Дакладней, я нарадзіўся тут. Апошняя песня, якая прагучала ў ягоным выступе. Неўзабаве з'явіцца на сцэне гурт легендарны «Крама». Столькі выбітных топавых гасцей сёння прымае горадня. А хто іх прымае? Прымаюць, конечно, арганізатары, заяўнікі гэтага мерапрыемства, на плечы якіх і лёг груз адказнасці гэтай імпрэзы. Прывітанне. Вадзім Сарончукоў, кіраўнік мясцовай суполкі Беларускага народнага фронту. Менавіта ён, а не артсядзіба ці там блогеры і гэтак далей. Менавіта ён фармальны заяўнік і адказчык за сённяшняе мерапрыемства. На дадзены момант все ідзе по плану? Так, на дадзены момант все ідзе по плану. На сённяшні момант можна казаць, што ёсць 5 заяўнікаў арганізацыі, ёсць каманда, якая працавала над арганізацыяй гэтага свята. Эта каманда больш за 70 чалавек з усёй Беларусі. Я вельмі ўдзячны кожнаму з этой камандзе і кожнаму з вас, которые падтрымалі нас в нашым пачынанні. Дзякуй. Ну і так, і на дадзены момант людзі падыходзяць. Ужо некалькі тысяч як мінімум. Абсолютно, по наших подликах 1004 уже зараз есть. КПП все еще працуют, людей пропускают сюда на территорию. Есть информация, что люди идут в городе, так само у наш бок. И у нас еще так само нават не экватор концерта, нават не экватор нашего мероприемства. Тому я переконаний, что сегодня у нас все будет выдатно, все тримається на высшейшем уровне. Так, напераді ще такі топові гурти, як Крама, Дай дорогу, Дзецюкі. Конечно, толькі яны ў стане сабраць такую колькасць тысячаў людзей, і пры гэтым бальшыня з іх гэтых выступоўцаў, нягледзячы на тое, што такія вядома, яны былі ў чорным спісе. І былі пэўныя пытанні да арганізатараў з боку ўладаў. Як так? Тут Белсат будзе весці трансляцыю. Як так? Тут будзе выступаць такія Дзецюкі. Як вы разрулили эту ситуацию? Ну, шантаж, погрозы, всякое бывало на самой справе. Но это жарт на самой справе. Я просто шокованный, як у нас атрымалася за 4 дні, которые у нас были на организацию все это зрабіць. Вельмі удячны всем, кто рыхтаваўся до розных сцэнароў правядзення мерапрыемства. Толькі дзякуючы тым, што мы былі готовы до розных варыянтаў развіцця падзеяў, у нас атрымалось за столь сціслы час і знайсці фінансаванне, которое необходимо просто і будзе необходимо еще пасля мерапрыемства. Потому что відавочна, что выдатки у нас будут еще. И теми людям, которые в опошний момент погоджались выступать на этой сцене, тем зоркам, которые приехали сегодня в Городню, я правда не памятаю на своей памяти столь зорного складу, который выступал в нашем городе у таким формате, с таким гуком, с такой сценой. Тому я вельмі удячный. Сегодня цудовное надворье, як Божий шансунок, что у нас все отрымалось и склалося от солнца, от надворья и заканчивающий вами, которые пришли сюда. Дякую. Так, сапраўды, гэта некалькі тысяч, шановне господарство. Я толькі нагадаю, Беларуская Народная Республика, 101-я гадавіна імпрэза. І гэта не Менск, не цэнтр Менску, куды ўсе з'язджаюцца, дзе і так 2 мільёны чалавек. Тут гэта Горадня, другая сталіца БНР. І менавіта за нашымі плячыма знаходзяцца пад чырвона-белымі сцягамі гарадзенцы, такія, як і Вадзім Саранчукоў, адзін з арганізатараў. Дзякуй вам вялікі за гасцінны прыём. Я ж яшчэ коротка нагадаю шановному господарству, што трансляцыя наша будзе на працягу ўсёй імпрэзы до 17 гадзіны. І пасля яе таксама будуць уключэнні адсюль і таксама з розных іншых гарадоў, месцаў, дзе вядуцца святкаванні Дня волі. Мы все памятаем, что так насамрэч 25 сакавіка Дзень волі, і 3-я грамата была абвешчана. Але сёння субота, і так, а не інакш спрацавалі і ўлады, і арганізатары, каб менавіта ў горадні тут адбылося гэтае свята. Перадаю слово Александру Помидорову. Зразумела, Радыё Свабода і тэлеканал Белсат ажыццяўляюць трансляцыю, але вось мне, зрэшты, цікава. Гэта такая наша з часам склалася нацыянальная рыса, так? Можем, конечно, помахать руками, але давайте передадим прывітанне тым гарадзенцам, хто чамусьці сядзіць у хаце і не едзе сюды до нас, у нашу цёплую кампанію под гэтыя простыя промні сонца. Чаго сядзець і глядзець з тэлебачання, з кампутара гэтую трансляцыю? Лепш бавіць час разам з намі, разам з сябрамі, так? Прыязджайце! З іншых гарадоў до нас доезжают люди, гарадзенцы, вылазьте, выходите, тут недалеко. 2 прыпынкі на троллейбусе, а тут пехом. Ці я помыляюся, не? Окей.
Я ще раз нагадаю, що є вольні кійки для ваших стягов. Я бачу, все більше і більше стягов уздимається у наш етер, у нашу простору. А я радий обвістити, що на цій сцені вже рихтуються до виступу. І зараз порадую вас, у тим ліку, мені подається, і новими піснями. Легендарний гурт нашей истории, не только музычной истории. Сябры, сустракайте гурт Крама! День добрий. Со святом вас. Зараз хвилиночку тільки почекайте. Тише. Это не губка. Господа звукорежиссеры, в линеечку, пожалуйста, гитары поставьте. В линеечку. Вы в линейку поставьте, а я потом откорректирую. У меня есть свой эквалайзер. Это другая гитара. Это сейчас акустическую смотрю. Я тоже линеечку. Вона ніяк не гучить, хлопці. Да, зараз подивимось, скільки грошей треба. Зібратись. Ще раз день добрий. Що ви такі серйозні? Сьогодні свято. Ну, вибачайте, це технічні проблеми завсюди. Починаємо. Виписано. Громче можна зробити і голос, і гітару. Як у радіокропці. А эта гитара можно на передний монитор? Другую. Вот эту. Вот сюда. Вот эту гитару вот сюда. Сюди, на этой монитор. Я не чую. Я чую їх тільки там. А треба сюди. Наперед. І все буде. Вона зліва збоку, повинна бути тут. А повинна бути тут. Вона у клавішника в моніторі. А повинна бути спереди. Гэта эфір Белсат. Я нагадваю, цяпер на сцэне знаходзіцца гурт Крама. Яны не настрайваліся раней, таму трошкі мусяць падладзіць свае інструменты. І гэта горадня адзначэння 101-х угодак Беларускай Народнай Рэспублікі. Менавіта ў гэтым Можа горадзе бліжэй, нормально. у 1919 годзе таксама адзначалася першая гадавіна ўтварэння нашай дзяржавы. Мою можна гітару громче? Як радіо, я ще раз кажу. Раз, один, два. Некалькі тысячаў гарадзенцаў ужо тут знаходзяцца з бело-чырвона-белымі сцягамі.
На ўсім святым чужынец пакінуў след ножа, закрэсліў хуткім рухам пошук мар. Давай з табою вып'ем ля свайго крыжа за дух маёй зямлі, за мой край. І выпі са мной да дна, выпі са мной да дна, выпі са мной да дна, выпі са мной да дна. У серце застається, як винік усіх падінь, упевнена, що ти усьо згубив. І не хапає місця серед чужих людей, тому, хто гэтий страх ужо забив. Разом! Выпей со мной до дна, выпей со мной до дна, выпей со мной до дна, выпей со мной до дна. Знову бачу тіні ля старих муров на брукованих площах погук кайданов. Випій ти за мною, за мою землю, як льос горелки хоркай, я тебе налью. О! И разом выпей со мной до дна, выпей со мной до дна, выпей со мной до дна, выпей со мной до дна. Зараз тільки ви. Дякую. Я гляджу в небо, серце б'ється тільки думкою одною. Я гляджу в небо, там шлях опошньої пісні
Что тебя чакает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты огнем для этих людей? Поднесут на тебе и кавалок хлеба. Скажут ты предвестник новых подей. А что тебе чакает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты огнем для этих людей? А зараз вы. А что тебе чакает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты огнем для этих людей? Ахинина светлый огнем, Ахинина светлый огнем. Ахинина светлый огнем, Ахинина светлый огнем. Немагчыма граць на гітары, хлопцы. Хлопці, ніякого гука на сцені. У меня нема темброблока. У меня есть темброблок, але ж это немає ніякого ученька до зауну. Так, гей там наливай. Добре, давайте. Гей там наливай. Співаємо разом. Наступний вечір буде тяжче, чим був. Ты сам себе говоришь, что лепей ты не жил, что вокруг проблема умора, что вокруг нема надей, вокруг один зман. Говоришь, что не може и без сей, и что нема шляхов, как воля всей. Это складано таким чином, болит час, так и у нас. Эй, там наливай, наливай, ты выпивай, танчи, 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 танчи. Эй, там наливай, наливай, ты выпивай, танчи. Тут непотребні слови для їхня час. Жадання інших справ панує серед нас. Нам складаностей не треба, можна все робити простей. Давай наливай.
танчи. Зараз ми. Гей, там наливай. Наливай, не випивай. Танчи. Вот эту бы гитарку чуть лучше бы сделали. Мою не трогайте, пожалуйста, никогда. Може, гэта мне просто хвороба, спать не дає по ночах. Я страцю можу, і як самогубця, лезу з усмішкою на дах. Широта гіди хвалою луму, я собрав як вар'ят. І ось я виходжу прич без розсвітання і не вернуся назад. Розбуривши оцінним рішенням усе 104 мури, я існув, імкнувся в небо, я бягуся далі, далі від этой турми. Мне поглядають услед за здивленням. Стой, куди ти без нас? Але я не озирнуся, бежи, бежи, хлопець, марно гуляється час. Гей! О-о-о, сонце в очі, о-о-о, ветер у твар. О-о-о, бежи, бежи, хлопець. Позатягнула светлые думки виром асфальта в крэк. Я изнул, имкнуся в небо, я бягуся далей, так загадано справедливо. И доставали мне душу с-под скуры ножами долгих ночей. Я раскрою свое сердце, я расправлю крылы, бежи как хлопча шпарчей. О,
Гостям до побачення. Вибачайся, немагчыма на такім гуке выконваць. Ла-ла-ла, да? Збірались. Дякую, гурт «Крама». На дне волі 100 год другий заход. Сябры, гурт «Крама» 30 красавіка адзначае юбілей одного со своих галоўных альбомов вялікім канцэртам у Менску. Дык што рады будзем убачыць. Минулый год 100-годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі выдаўся. Шановне господарство, телеканал Белсат працягвае трансляцыю з Дня волі у горадні 101-й угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі. Толькі што выступіў гурт «Крама». Да выступу рыхтуецца яшчэ адзін топавы выканаўца, гаспадар Стыльскі і ягоная каманда «Дай дарогу». Белапан, яе галоўны чалавек Алесь Ліпай. Але, на жаль, у мінулым годзе мы з ім развіталіся. Як мы развіталіся ў мінулым годзе? А мы неўзабаве ўвойдзем у эфір і развіталіся з Александром Кулінковічем. Прагуляемся па тэрыторыі Развіталіся мерапрыемства. А яна надзвычай цікавая. Нагадаю, мы знаходзімся у самым сэрцы горадні старадаўняй. Гэта Калужскі парк, побач з натуральна Калужскай царквой. Тут усталявана вось такая стэла. Зараз паглядзім, як гаспадарству гэта лепш паказаць. Як вы зразумелі, мы знаходзімся на заплечы канцэртнай сцэны. Тут знаходзяцца вось усе вытворчыя і все гэтыя камунальныя, скажам так, часовыя памяшканні, дзе адбываецца катеринг, дзе выканаўцы Стэла была уладкавана ў 1978 годзе. Жанчына мае сімвалізаваць гасціннасць у горадні, а з таго боку мужчына, рыцар у латах, мужнасць і адвагу. Ён быў уладкаваны з нагоды 850-годдзя горадня. Агулам горадня была заснавана ў 1128 годзе, і ўжо праз 30 год узнікла Калужская царква, ці іншая, так званая Барысаглебская царква. Зараз мы выйдзем з-за плеча сцэны і пабачым. Вось тут у нас дружыннікі з чырвона-белымі стужачкамі, як некаторыя жартуюць, у горадзе зноў як пры немцах. Зрэшты, праўда, так, мы выходзім, асцярожна. А праўда, калі адзначалася першая гадавіна Беларускай Народнай Рэспублікі, яна адзначалася акурат у горадні, бо тут знаходзілася сталіца першага дзяржаўнага ўтварэння ў той час, і адначасова з дзейнасцю Беларускай Народнай Рэспублікі тут яшчэ дзейнічалі 3 адміністрацыі. Гэта, канешне, літоўская, гэта польская і нямецкая. Ну і гаспадар Александр Помідоров спявае «Магутны Божа», адзін з гімнаў Беларусі і Беларускай Народнай Рэспублікі. Некаторыя падпяваюць. Гаспадар, вы спяваеце гімн Беларускай Народнай Рэспублікі. Адкуль ведаеце, у школе яшчэ яго не выкладаюць? Жыве Беларусь! Это «Магутны Божа». Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вы прыйшлі сюды Са святам! Сям'ёй мясцовы, зродна. Пэўна, памятаеце тыя часы, калі ў пачатку 90-х таксама былі такія... Нас становится все больше и больше. Я спадзяюся, что все ж таки ад экранаў сваіх комп'ютараў, спрычыняўся да гэтага. Потым пашоў заняпад, канешне. Як гэта робяць нашы калегі, прыйшлі манкурты да ўлады. Што зробіш? Нічого тут не зробіш. Але трэба, справа наша жыве. І жыве заўсёды Беларусь.
Ну вось вы кажаце так, што прыйшлі на манкурты. Але ось сённяшняя імпрэза гэта вынік чаго, на вашу думку? Гэта добра, гэта кепска, гэта здрада. Это вельмі добра. І гэта грамадскасць прычынілася. Таму ўсё добра. І мы рады, што так ёсць. Хоць так. І спадзяёмся, што будзе лепш. І мы А ось лепш гэта як? Вот на 102-я гадавіна яна павінна быць паводле вас якая? калі не трэба будзе ні камунальным службам плаціць, ні міліцыі плаціць Ну, за пакуль свята. гурт А мы прыйдзем кончае свае тэхнічныя падключэнні, я трохі распавяду, што ў нас тут ёсць. лістапада, У нас як на 1 ёсць траўня, месцы, прыйдзем дзе і можна сюды, на 25 падсілкавацца, сакавіка. паведайце Як свежае свабода. паветра. Яно Будзем святкаваць усе вымагае разам. трохі апетыту, і вось Ні на там у кого нас, не калі я гляджу на вас, Гэта было меркаванне гарадзенцаў, якіх сёння тут тысячы лунаюць бело-чырвоныя белыя сцягі. На сцэне рыхтуецца да выступу «Дай дарогу», а мы яшчэ трошкі пройдзем дарогай побач са сцэнай. шапікі з сувенірнай прадукцыі, з музычнай Сапраўды баяліся моцна, што можа быць забароненая сімволіка. Не забароненая. Але прадстаўнікоў палітычных Мапаўцы максімальна карэктна сябе паводзяць на ўваходзе, што цікава, абслугоўваюць гэта мерапрыемства праваахоўнікі мясцовыя. Безумоўна, можна тутэйшыя. бавіць час з дзецьмі, адмысловыя людзі-валантэры працуюць тут. Таксама Думаю, нагадаю іх паказаць, ну яны выглядаюць аднолькава, тыя ж самыя камізэлькі. І таксама бачым, што вельмі шмат людзей з дзецьмі, вельмі шмат людзей, которые ўпершыню за доўгія гады выйшлі на такого кшталту мерапрыемства, як вы, напрыклад. Вы адкульсьці з Менску прыехалі? Так. А можно сфотографироваться с вами? Сфотографавацца? Да. Ну, давайте... Ну, добра, але мы пакуль паралельна будзем працаваць. Хорошо, да. Добра. Вы прыехалі з Менску сюды. А чаму не ў Менску? А ў Менску заўтра азначэнне? Так. Была тут такая І ў інфармацыя, панядзелак што пойдзем таксама на азначэнне. Можа, некаторыя курапаты патрапілі, адмысловыя яшчэ не ведаю. Ну, людзі як ідэя з горадніка прыехаць сюды? установаў, у тым ліку і навучальных. Не было такой зайздрасці. А чаму не ў Менску? Менск жа сталіца. Чаму ў горадні рабіць такую імпрэзу? Кантраляваць тое, што будзе На мою думку, мне здаецца, що такое свята трэба рабіць у кожным горадзе Беларусі. І не толькі ў Менску, у Гародні, у Брэсце, у Гомелі, усюль. Хай людзі святкуюць. Свята ж добрае. Калі казаць пра 100-е ўгодкі, это былі ў Менску, вы ж былі, пэўна, таксама, правільна? 101-е тут, таксама размах унушальны, правільна? То бок некая ёсць дынаміка, скажам так, адраджэння Беларусі. Ці гэта все-таки некая частка гульні? На вашу думку, гэтыя працэсы, яны ўжо незваротныя, ці запаскай трэба глядзець на ўсе гэтыя дазволы такого кшталту імпрэзаў? Ну, з нашымі ўладамі вы ж ведаеце. Я неяк бачыў малюнак, дзе народ атрымлівае дубіны па башке, і атрымліваецца, што... Як гэта? Ну, як было при Хрущове. Оттепель, а потім уже не адліга і адліга. Ось, калі по башке... Некалькі тысячаў мясцовых, і гэта ўжо добра, таму што гэта толькі сярэдзіна мерапрыемства. Может быть, нават і тут можете, калі ласка, выйсці сюды до мяне, может быть, распавядзіце ўсім нам, чаму гэты дзень не можа быць нашым святам. Павітаем іх, а? Прывітаем іх! Таму што гэта наше свята, яно адкрытае свята. Мы нікому не забараняем прыходзіць да нас у госці, так? Беларусь гасцінны край, ці не так? Ну вось. Таму давайте яшчэ і павітаем прадстаўнікоў дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, якія таксама тут і таксама робяць свае сюжэты. Павітаем Белта, ОНТ. Яны пакажуць таксама нешта па тэлебачанні. Ну яшчэ давайте скажем шчыры дзякуй. І мы, як арганізатары, ад сабе ўласна кажам вялікі дзякуй. І давайте ўсе разам скажем вялікі дзякуй усім тым, дзякуючы каму адбылося гэтае свята. Бо гэта сапраўды свята народнае. Бо каб яно адбылося, збіраліся сродкі і прыватныя, і непрыватныя. Таму дзякуй. І праз талаку збіраліся сродкі. І праз Фейсбук, праз суполкі, і прыватна. Таму усім народам другі год запар мы робім нашае свята. Дзякуй вам! Дзякуй нашим волонтерам! Дзякуй за свята! Народное свято! День воли!
А гучней! Живе! Что, слабо? Так там можно подхарчеваться, как если это уже кричать. Давайте еще нашим сыном «Живе Беларусь» зустрінем гурт «Дай дорогу!» Один, два, три. Ухо-хо-хо! Со святом, друзья! Всем привет, кстати! Специально приехали повеселиться вместе. Хорошо, что есть такой праздник, где мы можем вместе сплотиться хоть немножко, хоть раз в году. Живи, Беларусь! Лет прошло и ничего не поменялось. Я сижу на том же месте и зарплата не поднялась. На конвейере мороз, мои ноги стынут в валенках. Это вам не на Гавайях загорать в купальниках. От аванса до зарплаты ровно 2 недели. Вы не поверите в это, но мы на рултонах потолстели. Валя говорит, пора бы нам уже ребенка. А у меня слезы градом, мы живем на съемке. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Нету больше сил, короче, я пишу Григоричу. Помоги нам, дорогой, конечно, с Божьей помощью. Мы хотим размножиться, но только нету места. Вся надежда на тебя, твердит моя невеста. Жопа полная, в стране мы сами понимаем. Долганы кредиты, мы же вместе их башляем. Ты заботишься о нас, и ты нам очень дорог. Только у тебя кредит по 3%, а у нас по 40. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви. Мы уже плакат купили там, где ты красивый. Значит, наступает время нашей перспективы. Подымаем за тебя пластмассовую кружку. Помоги, пожалуйста, мы присмотрели двушку. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Я целую твои брюки, протяни на свои руки. Не хватает нам твоей любви, помоги нам, помоги. Помоги нам, помоги. Обязательно.
Ну как настроение, господа? Дадим немножечко дров сегодня. Но все зависит от вас. Увольте! Ну вы знаете домашку, нет? Все подучили? Итак... Я на море на синем никогда не видал океан. У костра не сидел на дрейфующей льдине и на льдах Антарктиды не спал. Не гулял я по тропикам жарким и ногами бамбук не топтал. Не нырял с аквалангом на дно океана и жемчужины не доставал. Увольте с работы без отработки меня. На карте есть место, и я улетаю туда. Пока, пока, всем пока. У меня не касался полотен Гогена, разводные мосты не видал. Колизей и Аврора, Луара и Вена, я магнитики не покупал. До Терес поля 3 километра, до Варшавы 4 часа. На работе и дома бетонная клетка и кредитов еще на века. Все вместе увольте с работы без отработки меня. На карте есть место, и я улетаю туда. Увольте с работы без отработки меня. На карте есть место, и я улетаю туда. Пока, пока, всем пока.
Ратуйте, дорогие, і больш нема ні часу. Криницы уже сухие, померли все запасы. Потрескалась вера, шарпалась надея, усё высохло кохання, даремные чаканье. Не веру, не веру, не веру тебе, молюсь о безорке на брудной воде, пиши хоть алмазным пером на слуге. Країна знов в біді. Понурые, слепые, надеялся на Бога. Насломленные твари, вертается тревога, что я ще повинен і чим обов'язаний. Коли ж залево пойде, коли ж загоїть рани, потрескалася вера, шарпалася надія, усё высохло кохання, даремные чаканье. Не веру, не веру, не веру тебе, молюсь о безорке на брудной воде, пиши хоть алмазным пером на слупе. Країна знов в біді. Поднять флаги! Мы не слышим ваши потные ладошки! Погоня! Не веру, не веру, не веру тебе, молюсь о безорке на брудной воде, пиши хоть алмазным пером на слупе. Не веру, не веру, не веру, не веру, не веру тебе, молюсь о безорке на брудной воде, пиши хоть алмазным пером на слупе. Великий дякую. Короче говоря, я думаю, хватит уже нам скучать. Нужно добавить какую-то веселую ноту. И на этом предлагаю небольшую зарядку. Ну-ка, ручки вот так вот все вместе! А потом вот так вот. Раз, два, три, четыре, пятая палата! Великий такой! Живет! Пятая палата, вся жопа в уколах. Хоть я и на морозе, мне тут не до приколов. Больничный режим, тук-тук,
Я открываю двери, 4 трупа лежа меня встретили в постели. Катетер, капельница, кровь из вены, в жопе клизма. Я правду скажу, передозировка романтизма. Чего меня сюда закинуло, не понимаю. Наверное, где-то палочку свою перегибаю. Тапки я оставил дома, весь какой-то перелома. У меня новая хата, 5-я моя палата, 5-я моя палата, 5-я моя палата, 5-я моя палата. Замотали как подарок самый уникальный. Только в туалет ходить облом горизонтально. Скоро мои самые любимые уколы. Жопа как резиновая, 23 прокола. Тумба вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно от Баха до Нирваны. Может, кому надо санаторий с поварами? Я готов, давай мы померяемся местами. Тапки я оставил дома, все вместе. У меня новая хата, 5-я моя. Тапки я оставил дома, есть какой-то перелома. У меня новая хата, 5-я моя палата. Пятая моя палата. О вашей мечте. Ага. Для начала воду в ванной красим в голубой. Пару полных тачек привезем песка себе домой. Полчаса на тропике, все елками завалим. Сомиков запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем лампочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит будет солнечный угар. Позвоним родным, пускай послушают прибой. Вот она, фортуна, мы покончили с мечтой. С крана водопад красивый, с пена вентилятор сила, крабовые палки пива. Вот вам ваши перспективы. Йоу! Никаких загадок, все вообще легко понять. Постараться для себя и в жизни что-то поменять. Хоть бы кто на самом деле, все только болтают. Но под лежачий камень океан не затекая. Ни здоровьем, ни баблом не надо рисковать. И если нету тачки, на худой конец мешков набрать. Все, наверное, думают, что я вообще блефую. А вы по-прежнему мечтаете, а мы кайфуем. С крана водопад красивый, стена вентилятор сила, крабовые палки пива. Вот вам ваши перспективы.
очень страшно. Пароходом тоже могут все утонуть. Как же нам на самом деле важно срезать этот путь, чтобы отдохнуть все вместе. One, two, three. My страна, водопад красивее, и на виде красиво. Гробовые бабы пива, вот вам ваши перспективы. Ну что, слегка размагнитили вас, нет? Одна из самых ответственных наших. Лечу в магазин, 76-й меня тянет бензин. Пятую сунул, поехала кляча, 150 это не передача. Прям перед носом закрытые ворота, значит судьба принимает пилоты. Гипс натяну, костылевал пугнуть, заточкалова смело повешу на грудь. Прыгай, если ты меня слышишь, прыгай. Может, ты еще дышишь, если ты еще живой, ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Вас не слышно! Хороший кардан, шкала кивает, иди на таран. Ручку добавил на полоборота и 190 полет звездолета. Дайте дорогу, не надо ментов и этих железобетонных столбов. 4 секунды до будки ГАИ, а папа кричит: катапульту нажми. Прыгай, если ты меня слышишь, прыгай. Может, ты еще дышишь, если ты еще живой, ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Ваши руки! Ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Грозно! Прыгай в коляску, если ты меня слышишь. Прыгай в коляску, может, ты еще дышишь. Если ты еще живой, ты будешь мой герой.
Ой, я смотрю, вам немного уже полегчало. Может быть, кто-нибудь живет на съемной хате, нет? Можете вот так вот честно руки поднять? Я на съемке живу. Половина на съемке. Вот это номер, блин. Ну, в общем-то, припев этой песни вы должны орать громче, чем я в этот микрофон. Обязаны. Может быть, услышит Всевышний. Итак, съемная хата. Ну, в общем, тогда за долгожданную. Со встречу. Вы готовы? Не, вы готовы? Тримайтесь. Колбаса на акции, нам главное успеть. Завтра доллар может быть уже по 76. Один раз такое в жизни даром отдает. Галя по-любому нужно брать, пока дает. Мама, если ревня, если у нее капан, холодильник полный будет 20 килограмм. На колхозном поле картофана наберем. Саня, не волнуйся, не умрем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыль. Ваши руки! Весна уже и скоро урожай. Кукурузку собирай, грызи и загорай. Цены устаканятся, протянем как-нибудь. Ремешки потуже, нужно только затянуть. А скоро уже выборы и телек нам поет. Все будет стабильно, а у них наоборот. Но только доллары мы баночки красиво закатаем и на Новый год разменяем. Лишь бы нам за съемную хату не подняла хозяйка квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Лишь бы нам за сраную хату ЖКХ не подняла квартплату и носками зарплату не выдали, а то будем глотать костыли. Я надеюсь, наши песни вам близки по духу. Теперь только о жизни счастливой. Деньги выкидывать будем с балконов красиво. Нету теперь никаких паспортов, нету медкарт, значит нету певцов. Оли нет, нету работы и нету работ. Оли нет, нету работы и
каждый угрюмый теперь хохотать будет сильно. Нет травматизма и нету быков, нету контуженных, нету ментов. Боли нет, нету работы и нету работы. Боли нет, нету работы и нету работы. Наша Ульбамдия Pictures опять представляет мега-блокбастер, где дядя за нас все решает. Но мы не сдадимся под тяжесть оков, скажем системе устою факов. Боли нет, нету работы и нету работы. Боли нет, нету работы и нету работы. Боли нет, нету работы и нету работы. Короче, предлагается аккумулировать силы, потому что наша попошняя песня. Ну вы в курсе, да? До нас пели за шкварочку, за чарочку, там давай наливай. У нас по-синему. Вы не подумайте, это не какая там пропаганда, это чистый стёб. Итак, ребята, лампы садятся. Так я могу так на честном шнуре. One second, please. Тусовка в стиле Сани, полфлакона, браги, хрен. И с ними две подруги Лили под пивнуху, дай хотя бы 50. У них-то только начиналось, дружный был отряд. Какая хата дура, Саня на работе в день. С приема дары, может, выйдет как раз. Давай, давай, бегом, я очередь пока займу. Бери, Коляна, 2 стакана, я уже бегом. По-синему есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему между нами разница пол-литра как минимум.
только солнце показало нам свои лучи, у павильона построение, да. Уходит бытовая техника за 1,5. Они есть только выход надо. По-синему, есть такое слово, надо вместе как минимум. По-синему, между нами разница пол-литра как минимум. Э-о! Ну-ка! Э-о! Э-о! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Еще разочек со святом, друзья дорогие! Живе по-любому. Делаем совместную фотку, не? Севры, дай дорогу! І підходьте ближей! Підходьте ближей! Каб добре отрималося. Падыходзьце бліжэй да экранаў перадусім, таму што тэлеканал Белсат працягвае трансляцыю з другой сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі. І даем дарогу салісту. Дай дарогу. Вось ён, Александр Стыльскі. Здравствуйте, ребята дорогие! Совместная фотка для моей мамы. Я, короче, говорю, раз, два, три, веселимся, как последний раз в жизни, окей? Раз, два, три! А крутой фотоаппарат на твой мы так и не сделали? Великий дякую, друзья! Нам было приятно, даже очень. Хоть раз в году. Юристичний гурт, дай дорогу! Ну что, еще поспеваем, может быть, а? Поспеваем? Со святом! Итак, Юрий Стыльскі і яго каманда «Дай дарогу» толькі што разрадзіла публіку. Гэта некалькі тысяч гарадзенцаў, якія знаходзяцца цяпер па мой левы бок. Цяжка адсюль бачна калонкі, бо мы ж з вамі за сцэны, правільна? Але глядзіце, колькі сцягоў лунае. Глядзіце, колькі патрыётаў ёсць у горадзе, которые сёння прыйшлі адзначыць гадавіну 101-ю Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось Юрий Стыльскі. 10 секунд для трансляции, для всех, кто глядит. Что передаем? У меня всегда на этот праздник и на этот день, сейчас тем более 101 год уже пошел, уже вторая сотня, всегда очень какие-то внутренние переживания с этим праздником. И так как мы находимся конкретно в этой теме, можно сказать,
Хотелось бы, чтобы это было всегда так. Пажадання ад Юрыя Стыльскага, лідара гурта «Дай дарогу». Справа ад нас таксама ёсць так званая чил-зона, дзе сем'і з дзеткамі, дзе таксама людзі сталага веку могуць прысесці, пасядзець, і дзеткі пабегаць. Мы бачым, не саромеюцца прыходзіць пагрэцца на сонейку сёння ў гэты дзень нашыя гарадзенцы. Як падабаецца канцэрт? Вельмі. Добрый день, а вы таксама пришли з Гродно? Не, мы з Мінска приехали. Приехали. Так. І як вам гэты горад? Цудоўны, мы любім Гродно. Не першы раз тут, ну і такая нагода приехать сюды зноў. Было цудоўна. Ось летом на Славянскі базар у Віцебск, а у весну на Дзень волі ў горадню, правильно? Цудоўна. А як табе падабаецца канцэрт? Так. Што найбольш спадабалася? Спадабалася больш песні. Песні класныя ў нас. Яны сёння не знікаюць і не змаўкаюць з гэтай сцэны. Нават калі там няма музыкаў, то ўсё роўна хтосьці цяпер спявае песні, звязаныя з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі. У гэтым выпадку гімн «Пагоня». Можам нават даць кароткую цытату. Замкнуцца і цяжка хрипять старадаўняй. Калі коротка, яе не спыніць і не стрымаць. І ідзем, вось мы сустракаем наступнага нашага выканаўца. Алесь Дзянісаў, гарадзенец з крыві і косці, як кажуць. Не спыніць, не стрымаць, добрый дзень. Не спыніць, не стрымаць, мы ўсё ж такі будзем сёння. Лідар гурта «Дзецюкі», вядомага панк, фольк, патрыятычна настроенага гурта, але мала хто ведае, што лідар гэтай каманды 15 год выкладаў гісторыю ў гарадзенскай мясцовай школе. Гэта было? Ну так. Гэта вы сцвярджалі. Не, насамрэч было такое. І што там ведаюць людзі пра БНР, дзеткі, як цяпер са школы? Не, ну я не ведаю, як зараз. Насамрэч праблема ў тым, што... Не рэкламаваць? Каго не рэкламаваць? Не, насамрэч цяжка зараз сказаць, што адбываецца ў школе, таму што апошні год, які я працаваў, гэта быў 2007 год. Я звольніўся, прапрацаваўшы 10 год і 2 месяцы, так? Я звольніўся. Але твае вучні, навучэнцы ёсць сёння тут? Слухаюць твою музыку? Я ўпэўнены, што ёсць. Адзін з навучэнцаў — гэта наш басіст. І вось уже гэтым ўсё ўжо падпісана, скажем так. Ужо навучыў, скажем так. Ну і сам ты скажы шчыра, чакаў, што мала таго, бо быў у чорным спісе, забаранялі тебе, но ты ўсё роўна граў па ўсёй Еўропе канцэрты, ты ўсё роўна збіраў 1000 людзей. Ты чакаў, што на 101-ю гадавіну сыграеш у сваім родным горадзе пры шматтысячным падтрымцы? Слухай, мы збіралі не тысячи, мы збіралі мільёны. Ну, калі ўлічыць трансляцыю. Якія мільёны? Не, ну ясна, што асноўна нашы канцэрты гэта была Словаччына, Чэхія і Польша. І, ну, гэта... Потым мы трошачкі зараз пайшлі ў Прыбалтыку, Літва, Латвія, вось. Але ў цэлым гэта, конечно, ў першую чаргу Польша. Вы спяваеце пра гісторыю акурат БНР, так? Пра гісторыю вызвольных рухаў Беларусі. Ну, як кажуць, people have, вось ёсць публіка, яна расце, яна павялічваецца, ты адчуваеш вось тое, што ты зорка, скажем так, у сваім горадзе, бо мне расказвалі ўчора калегі, которые сюды прыехалі працаваць з табой, пайшлі на піва, дык не маглі прайсці, кожны хацеў сфотаграфавацца. Гарадзенцы, яны усцяжваюць такія, што шмат культураў, польская, літоўская, нямецкая, габрэйская. Ці все-таки вось... Ты столькі пытанняў задаў, што зараз я ўжо просто не магу адказаць. Па-першае, так, гарадзенцы — гэта шматкультурны горад і шматкультурная з'ява. Але пры гэтым усё ж такі гэта беларускі горад. Ён і польскі, і габрэйскі, гэта клей. Мы тут усе разам, усе жывем, усе грамадзяне Беларусі. Што ты там яшчэ задаў? Пра тое, што як там мне... Так, як ты адчуваеш сябе, што ты зорка, якую грае беларускамоўную, гістарычную, вострую, праблематычную, праяўляе творчасць? Я усіх зорак, разумееш, я не зорка, я чалавек, я гарадзенец, гэта самае важнае. Ніколі наш гурт не будзе граць у гэтыя зоркавыя гульні, так? Ёсць зоркавыя войны, ёсць зоркавыя гурты, а мы проста гарадзенцы. Добра, ты ўжо такую вострую праблематыку. Запажадай гледачам добрага свята. І што будзеш спяваць на сцэне, раскажы? Самае лепшае буду спяваць.
і табе здароўя, тваім дзеткам і ўсім людзям планеты Беларусь. Здароўя і шчасця. Алесь Дзянісаў, лідар гурта «Дзецюкі», які праз гадзіну з'явіцца на вось гэтай сцэне, дзе пакуль што харавыя спевы. Ну і, канешне, воклічы «Жыве Беларусь». Мы працягваем нашу трансляцыю і зараз паглядзім, калі будуць змены на сцэне, то... Раз такая справа, то мы пройдемся, паглядзім, хто яшчэ знаходзіцца на заплечы гэтага мерапрыемства. Натуральна, асноўны цяжар арганізацыі імпрэзы быў складзены на мясцовых актывістаў, у прыватнасці Беларускага народнага фронта, партыйных, апазіцыйных актывістаў, але мноства людзей, таксама каманда больш за 70 чалавек падрыхтоўкі ўсяго мерапрыемства складала. Гэта, канешне, людзі з Менску, гэта прыезджыя, якія ці з Ліды, як блогер Эдуард Пальчыс, якія супольнымі наганнямі збіралі грошы, арганізоўвалі, арендавалі тэхніку, абсталявання. Вось і фактычна цяпер гэтае святкаванне, якое зроблена толькі выключна рукамі грамадскасці, выглядае як сапраўднае дзяржаўнае маштабнае мерапрыемства. Як бачым, тут нават не змяшчаюцца ўсе людзі, которые перад сцэнай, і таму мноства людзей стаяць вось тут. Парк, добрае надвор'е, таму не все мусяць танчыць, не все мусяць спяваць песні разам з тымі, хто на сцэне, а таксама могуць проста пасядзець, пагрэцца на сонейку. Зараз мы выйдзем, паглядзім, хто там сядзіць і грэецца. Шановне гаспадарства, там на сцэне галоўная зорка. Пераключаемся на «Е». Лявон Вольскі. Что там? Прывітанне ўсім! З надыходзячым святам, як то і казалі. Вельмі прыемна адзначаць тут, у гэтым выдатным горадзе. Мы вас вельмі любім ваш горад. Ну і мы спадзяемся, што са сталіцы таксама сюды некаторыя прыехалі індывіды і сем'і адзначыць свята. Так, прыехалі? Ну, выдатна. Сёння ў такі акустычным складзе вам зграем. Можна сказаць, прэм'ера такога складу. Зграем такі кароткі, але насычаны сет. Вы готовыя, так? Ну, все равно можна танчыць, можна хістацца ў такт, рабіць слэм нават можна. На здзіўленне міліцыянтам. Зараз мы крышачку падладзімся, одну хвілінку і пачнем. Вы готовыя, так? Дякую. Над нашей землею небо, под нашим небом земля. На нашей землі трава і вода, і древи, і промні святла. Нас эта земля народила, яе молоком і пили. І все, что в житті дає нам силы, есть на нашей землі. Сонце нам допоможе, і оно любить нас. Даремно конкистадоры спевают песню войны. Завоевать
наше сонце і зори ніколи не зможуть явити. Нас любить калматає сонце, нас любить місяць і ви. І сонце, і місяць дадуть нам моці для нашої боротьби. Сонце нам допоможе. Сонце нам допоможе. І воно любить нас. В тумані стагодів і стать спорохнее ушен. А мы тут были, мы тут будем, покуль існує гэтый свет. Сонце нам допоможе. Сонце нам допоможе. Сонце і оно любить нас. Дякуємо! Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє розкручує коли, над тими душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, над тими у этой машини з пружиною. Система свою робить роботу, над тими у маленькой мовкливой істотой. Система пише своє закони, а ти все життя прожив як пригонний. Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Система своє малює портрети, як ти жив завсьоди у стилі ретро. Система живе на користь системи, і як допомагає у гэтым усілі. Система з тебе життя випіває, і пісні про щастя і радость співає. Система рабує і забиває, і гімни про світлое завтра співає. Ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Яны сценар адмысловый мають, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, пусціць і красці, сварыцца жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не вытыркацца, у цемры жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сценар. Дякуємо, дякуємо. Все добре чувати?
Калі ласка, хто на моніторах займається? Треба тише гітару мою зробити, калі можна. Все класно, Городня. Хто на моніторах? Клас. Теперь другая гитара, зникла цалком з монітору. Ну тихо, тихо, спокойно. Мы ж не можем без... Спокойно. Еще раз со святом. Мы летим, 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 не падай. Над головами старых и новых статуй. Над заводами, что вырабляют смерти. Привітання неба в облаки ветер. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. Все цвітей, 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 цвітей і пахне. Хто побачить нас, той одразу ахне. Понад дахами домов, де тата з мамою. Над русом, жезом і райвиконкомом. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. Мы с тобою, як на полотне шагала. Усяго багато і всього нам мало. Мы летим, летим праз молодость и лето. А земли глядить уже на нас ракета. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. В облаки ветер. Мы, як сонце, світим. Лепші я на світі. Горші я на світі. Дякуємо! Сябри, ось акурат у тему пісня, яка зараз прогучала. Зараз давайте зробимо разом мега, ну так, під наступною пісню Левона Вольська, мега селфі. Зараз над нами буде літати одна прилада. Так що давайте радуватися, веселитися і махати на камеру. Со святом, Левон Вольський! Со святом! Живе Беларусь! Класно. Це правда і живе. Живе Беларусь у Городні! Сто гадоў самоты, невядома, ці то вера ў воскрэсне. Солнце над болотом, за колючим дротом здратовали песни. Где ты, мой свет? Где ты, мой край? Где ты, мой смех? Кто тебя скрал?
шлях додому. Моє кохання, не давай мне упасть долу. Моє кохання, вечное блукання, і ніхто тобі нічого не порадить. Тут конфликт локальный, и все схильные образить и поранить. Хочешь беды, можешь попить мертвой воды с черных крынец. Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, мое кохание. 100 годов самоты, 100 годов гульни у самооборону. Ворог кине змови, забрав звіра, перетвориться раптовно. Он принесе шарой порой чару тобі з чорною водой. Моє кохання, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, мое кохание. Дякую. Окей, тут і все окей, тільки дихать мне з кожним днем тяжей. Повітря зусім нема, кольки не вдихаю, все дарма. Глядеть на брудный город и кремзать мемуары не варто очей и не варто рук. І я гляджу на зори, і я гляджу на хмари, і слухаю власного серця стук. Подними небо над землею, подними меня у светлый обшар, подними меня над песнёю, подними меня поветренный шар. Лететь над землей, лететь, бачить города, бачить 100 дорог. Глядеть на меня, не глядеть, сонным потіркам буде мой народ. На нечто вирашаться, приспів напевно час, а веком свободи дихаю я. У низі в'яти праця, і 100 неодкладних справ, які 100 разів я откладав. Подними меня над землею, подними меня у светлый обшар, подними меня над песнёю, подними меня поветренный шар. Казали мне про неудержный лёс и про сумный финал. Але бачу небо я, дыхал небом я, небо я кранал. Подними меня небо над землёю, подними
світлий обшар, подими меня над веснёю, подими меня ветрами шар, подими меня понад землею, подими меня світлий обшар, подими меня над веснёю, подими меня. Сядло, гаси святло, поплечий снег намяло. Ці тоня снег, ці просто час змяняє свет, змяняє нас. Растуть доми, пасля дождю, будуем мы свою межу. Будуем мы могутний мур, как там сховать свою душу. І наша злость не пита у глитках наших кость. Над нами страх, не пита стяг, и мы живем не в гостях. Збирайся, бро, запаливай газ, усё стаходит декаданс. Здымайся, бло, гаси святло, плечи снегу намялёкие, лёгкие наши. Лёгкие, тяжкие, тяжкие, светлые, светлые, наши померлые, темные, темные, наши что темные.
Щиро дякую вам. І ще раз со святом. І апошня на сьогодні пісня. З 3 раз здогадайтеся, яка. О, класно. Чуешь коммунальные пахи, и житё тяне возьме петлю. Зразумеешь тады, что при чарапахе по-ранейшаму тягнуть землю. Коли выйдешь в город и залезешь в горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь тады, что и сёння, и вчора наше место на тропке так. Чакай, сюрпризов не будем. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галилея и Боба Марлея, не было Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, киты и чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Паша! Каб любить Беларусь, нашу милую маму, треба розника я побывать. Зразумеешь, тады под твоими ногами 3 слоны нерухомо стоят. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-ла-лай, никто не чакая, и ты не чакай. Теперь разом! Эй! Ты не шален, шага не достала. Эй! Ты не чакай. Я ще раз! Эй! Шага не достала. Эй! Никто не чакая. Uno, dos, tres, cuatro. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чакай не достала. Эй, ла-ла-лай, никто не чакая, и ты не чакай, никто не чакая, и ты не чакай, никто не чакая, и ты не чакай. Дякую вам! З вами були Павел Трипуць, Павел Мамонов і я, Лемон Вольський. Со святом вас ще раз! Святкуйте! Святкуйте все 3 дні. 23, 24, 25. Можете захопити 26 і 27. Со святом! Покуль! Лемон Вольський! На дне волі, город дня! Живи Беларусь! Аплодисменти! Лемон Вольський! Дякую! Ну, а наше свято протягується, і нас з вами чекають ще сюрпризи.
один з галоўных сюрпрызаў. Таму вельмі хочацца папросіць вас, спадарства, каб мы трошечки шчыльнее вось так вось збіраліся, бо паабапал стаіць нас шмат, але зараз будзе один сюрпрыз, які вымагае таго, каб мы максімальна... Так, гарадзенцы не чакалі, як спяваў Лявон Вольскі, ды ўзялі і зарганізавалі гэтае свята ў другой сталіцы Беларускай Народнай Рэспублікі. Конечно, гэта былі не толькі гарадзенцы, 70 чалавек. Такая была каманда арганізатараў сёлетняй імпрэзы. І гэта, канешне, Менск, гэта, канешне, іншыя рэгіёны, гэта беларусы з усяго свету, якія рабілі ўнёскі фінансавыя ў краўдфандавую кампанію, бо гэта трэба было ўсё аплаціць, аренду музыкаў, абсталяванне і гэтак далей. Лявон Вольскі адспяваў, зараз мы паспрабуем злавіць яго на кароткую рэфлексію, як было пасля доўгага перапынку настолькі публічны канцэрт у горадзе над Нёманам. Пакуль запытаемся, як свята у гарадзенцаў. Добрый день, як вам сёлетняе свята? Нормально, все хорошо. Нормально, нібыта кожны год такое. В том году, наверное, тоже было так. Так, толькі ў Менску, а вы з горадні самі, мясцовыя? Так. Былі калісьці на падобных кшталту мерапрыемствах пад чырвона-белымі сцягамі? Был один раз, сегодня другие. А калі было першы раз? Мне кажется, в прошлом году не было. Я не помню. Так, было ў прошлым годзе, гэта была 100-я гадавіна утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Фактычна такая ўпершыню за доўгія гады, калі ўлады пачалі дазваляць, а не праз АМАП, так, фактычна зрываць падобнага кшталту мерапрыемства ў нашай краіне. Сёлета гэта ў горадні. Мы ж пакуль завітаем на заплечча, паспрабуем злавіць Лявона Артуравіча. Вось он уже раздае інтэрв'ю нашим калегам. Мне подобається святкування, але це не значить, що в Україні все добре, правда? А як це люди вас прийняли? А? Для людей гэта свята, вот для тых, якія Для людей это безумовно свято. Классно, что можно прийти самому ці сім'єю сюди. І нормально оттопыриться, это вже видатно. Кажется, в Україні все добре. А що вам найбільше подається недобре? Ну, слухайте, ви самі все видатно ведаєте. Що один чоловік сказав, в этом годі не святкуємо, ми, може, святкуємо в Городні. Хіба в Городні кепсько? Не, в Городні видатно, мені вельми подобається город. Сентимент великий до яго. Моя музычная кар'ера пачыналася з Гародні наогул, і все выдатна, але тым не меней, калі один чалавек скажа слово і так і ёсць, то ён чараўнік нейкі, напэўна, хутчэй. Я нейкі розпачны у вас настрой, хочацца трохі больш натхнення. Не, нормально. Толькі згадвалі, што былі доўгія гады, калі не маглі пабачыць вас нават на закрытых пляцоўках, а цяпер вы прыходзіце, збіраюцца тысячы людзей, якія вас слухаюць абсалютна легальна. Вы гэтага дачакаліся самі, ці гэта нейкія змены адбыліся? Ці час быў на вашым баку, як кажа Святлана Алексеевич? Правильно кажа Святлана. Праплыў. Хутчэй за ўсё, правильно кажа Святлана, час быў на маім баку. Ну, я не думаю, што такія незворотныя змены адбыліся. Паглядзім. Трошки аптымізму нашим гледачам. Ёсць якія нагоды? Усё класна будзе. Все, у любым выпадку все будзе класна убачыць. Ну так, як на сённяшнім святкаванні Дня волі у горадні, гэта другая сталіца Беларускай Народнай Рэспублікі. Цяпер там акурат на сцэне выступаюць заяўнікі мерапрыемства. Сёння мы ім давалі слова, якія расказвалі пра тыя шматлікія цяжкасці, з якімі ім давялося сутыкнуцца. Але людзі прыйшлі, мясцовыя жыхары, прыйшлі сюды на імпрэзу, прыехалі з розных гарадоў, вядомыя гарадзенцы, которые з'ехалі па розным прычынам у Менск, хто за мяжу. Зараз мы акурат ідзем да такіх. Вось мы падыходзім да Максіма Шведа. Калісьці, калі жыў у горадні, гэта быў вядомы фотамастак, пасля паехаў у Менск і стаў дакументалістам. А сёння што ты тут робіш? Сёння прыйшоў, як і ўсе грамадзяне, падтрымаць сам сабе і другіх іншых, паглядзець на людзей, патанчыць, паслухаць музыку, з сябрамі пагутарыць. Так, побач з табой аднакласнікі, правильно? Я так зразумеў. Вось аднакласнікі Максіма, якія засталіся ў горадні. Так, Максіма прыязджае рэдка, як і рэдка здараецца такога штату імпрэзы. Ці наведваеце такія дзесьці? Ну, не, гэта першы раз у гэтым годзе. У прошлым чулі, але як-то так не... Ну так, здарылася так, што не былі. А в гэтым годзе і пагода добрая, і такое свята. Ну, і вырашылі прыйсці.
Добра нагода, каб выйсці ў горад, праветрыцца троху. А не было страху, што ОМОН можа ці штосьці яшчэ? Ну, усяляк бывала раней. Бывала, але не было. Уже, наверное, мы звыкліся з тым, што вось гэтыя всякие мерапрыемствы. Шмон. Да, надоело бояться. Так, як чаканне дастала, так, як спявае, надоело бояться. Калі казаць пра вашых суседзяў, так, вось пра гарадзенцаў агулам, як яны ўспрынялі вось той факт, што такая будзе імпрэза тут? Бо я чуў, што многія нават не ведалі пра гэта. Ну, наверное, так, бо гэта падзея асвечвалася больш у інтэрнэце, у сацыяльных нейкіх сетках, у інстаграме, у фейсбуку, а по тэлебачанню, ну, у афіцыяльных не было, таму как бы маму мы ўзялі, бо самі паехалі, то ўзялі маму. Мама не ведала, што будзе такое свята. І мама тут з вами была? Ну, яна была, уже поехала до хаты, да. Ну, такое здарылася, што мы былі з сабачкай, а не пусцілі. Собачку не пусцілі. Собачкамі нельга ўсё ж такі. Максим, як твоя рефлексія? Вось толькі што мы размаўлялі з Левоном Вольскім. Левон Артурович, як заўсёды, так сціплы у аптымізме сваім, да, хутчэй скептычна ацэньвае, вось сёння файна надвор'я. Дык чаму б нам час і космос бы не спрыяў надалей, каб ідэалы БНР і далей развіваліся, вось як з гэтым святкаваннем? Ну, гэта ад нас залежыць, па-перш за ўсё. З кожным годам ўсё ж такі нешта мяняецца, спадзяюся. Па-перш за ўсё ў нашых галовах. І я бачу шмат маладых людзей, таму надзея ёсць. Надзея ёсць. Вось маці была ў тым годзе, кажа, што ну, тут намнога шмат і намнога шмат больш маладых. Таму будем спадзявацца, што все толькі пачынаецца. Дякуем. 100 год так дакладна маем. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Горадня, яна слаўная не толькі сваімі старадаўнімі традыцыямі каралеўскімі. Так, мы памятаем, што тут стары новы замак, што багатая гісторыя. Яна слаўная таксама сваімі дэмакратычнымі традыцыямі яшчэ ад пачатку 90-х. Тут адсюль менавіта тут быў віцэ-мэрам Александр Меленкевич. Тут ствараліся першыя грамадскія арганізацыі ў Беларусі, і неўзабаве зараз мы падыдзем да аднаго са стваральнікаў такой арганізацыі. Яна называлася «Паходня». Спадар Мікола Таранда побач са мной. Добрага дня вам. Спадар. Вы пачыналі гэтую справу ў 90-м, калі вы вашу арганізацыю заснавалі? 90-м. Пачыналі тут, а так у Вільні ездзілі ўжэ 70-годдзе, адзначалі і ў 89-м таксама. У 89-м годзе вы ўжо ехалі на імпрэзу ў Вільню? З усімі сцягамі беларускімі хадзілі па ўсёй Вільні, па месцах, ну, адначасова там і Каліноўскі ў гэты час быў пакараны, поэтому былі на гары Гедымін, і нам расказвалі, што не там пахавалі. А зараз іх, оказывается, адшукалі яшчэ. Адшукалі і па-беларуску падпішуць? Пішуць па-беларуску, што вельмі прыемна. Спадар Мікола, а пасля Благородня з Вільні прыехалі. І што ў горадні? Ну нічого, крышку сагналі з плошчы Леніна, пашлі на Савецкую і працягвалі спяваць і весяліцца. Першы дзень волі ў горадні такі вось параўнальны з гэтым узгадваецца? Ну, я скажу, я в Мінску некалькі разоў быў на такіх днях. А так у мінулым годзе я добра ўзгадваю. І астатнія што-то так у меня павыскакивали з галавы. Мусі, я не прысутнічаў. Толькі што мы размаўлялі з Левоном Артуровичам Вольскім. Скептычна ён неяк ацэньвае дзень сённяшні і заўтрашні, хоць і сёння сонейка свеціць акурат нам і спрыяе. А вось з вашай перспектывы, з тых 90-х і вось дзень сённяшні. Беларусь жыве? Што з ёй? Ну, на сённяшні дзень пагляджу, то стала больш людзей, якія прызнаюць гэта свята і святкуюць. Нягледзячы на ўсякія там забароны, перашкоды, вось, запалохванні. Прыйшло шмат моладзі, і гэта вельмі прыемна. Людзі любяць сучасную беларускую музыку, сучасных музыкаў. Свята радуе. Я думаю, што ў будучым яго таксама будуць святкаваць не горш, чым зараз. Дзякуй вялікі. Гэта быў спадар Мікола Таранда. Ён заснаваў адну з першых грамадскіх арганізацый прабеларускіх у нашай краіне на пачатку 90-х. Гэта была паходня, як мы толькі што пачулі. Ужо ў 89-м годзе, на 70-ю гадавіну, ездзілі ў суседнюю Вільню, якая тут зусім побач, праз Нёман, каб адзначыць гадавіну БНР. Мы вяртаемся бліжэй да сцэны. Дзяўчаты?
Згодна, згодна. Цудовне свято, цудовний настрой, обалденно живе Білорусь. Класно. А Ну ні. Уже ні. Ми занадто старі для студенток, насамреч. Дні експресії. Цудовно. Ти в Польщу ганяєшся. Цудовно. Працюємо. Все добре. Ні, насамреч працюємо. Зрозуміло. Добре, все, не відтягуємо. Дякую вам. Вертаємося до сцени. Зараз починається вже далі концерт. І гэта будуть виступати місцеві зорки національного масштабу. Гурт «Дітюки». Передаем слово Олесю Денисову. Просили, как вы все вот кучковались у центра. А? Что сказать? А, далее, идите далее. Ну, короче, так, все у сад. Все туды. Ну, короче, вот... Передавайте наш стяг по рукам! Добре. Городняк — это песня, якая наша песня и песня ваша. Это песня нашего города. Сила малевал на фоте шанкает на победе. И пиво в дроты, дробы, хлопчик, и перцы, бегала, капоты. Ты гордя на команду, так это плаките, камелот. Город, я живу в городе. По все дороги ряду с Юрим, я доведу до себя. Город, я помру в городе. По все шефки ряду с Юмянск, я доведу до себя. Чому гэты город у маім сердце и голове? Магчыма, тому что тут народился. Магчыма, тому что вучыўся і жыў. Але та бачыў гэты город адразу таксама яго полюбіў. Таксама яго полюбіў. Город, я живу в городе. Усе дороги на посёлы, я доведу до себе. Дякую велике. Що там далі?
Живи вечно. У бубнача перевіриться, коли ласка, реверс монітора. Ведаеце, у нас так час ад часу атрымоўваецца выступаць у Польшы. Ніколі не крычалі «Жыві Беларусь», таму што... Ага, не працуе. Таму што, ведаеце, гэта трэба зараз сказаць тут у Беларусі, а не ў Польшы. Таму што ў Польшы шмат всякіх жадаючых прыехаць у Польшу і крычаць «Жыві Беларусь», тут все там... Вось. Толькі тут, а не там. Ну, добре, Станіслав Агуст Панятоўскі. Белорусский герой. Саня? Саня? Помидоров? Где он там палец? Зрабіў пераклад, мусіць з намі заспяваць. Ой, ладно, дітюки! Помидоров! Ну, городне, что ж вы так своих не витаете? Дитюки! Эй! Ну, это больше похоже на правду. Это на тебе не витаюсь, потому что ты тут вышел, тут Менский. Ладно, хопить трызни, давайте спевать. Нема банджу!
Ёсть! Idzie pociąg złe wagony, do więzienia wiozą mnie. Na świecie 4 strony, a w tym świecie nie ma mnie. У вагоне раздёбаным у турму вязуть мяне. Мої свят 4 боки, ды мяне няма ніде. Як розплющив свої очі, сумно стало на душі. По щеках потекли сльози, і я зрозумів тоді, що чорний хліб і гарбата з подорожники самоти. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свободи. Чорний хліб і гарбата з подорожники самоти. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свободи. Odwieźcie dusza za śmiercią, jak szatenie Bogie światu, na zawsądy w tym świecie. Чорний хліб і гарбата з подорожники заводи. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свобода. Чорний хліб і гарбата з подорожники заводи. А ми все шукаємо щастя, що зоветься свобода. Ей, дітюки! Ну, дякую велике, що нас підтримуєте, але ми зібрались не для дітюків, а для свята. Ось, і тому вам дякую, що ви сюди прийшли. Ви сказали, що ви не боїтесь. Ви сказали, що вам пофіг на ті камери, які розміщені тут повсюль. Вам пофіг на тих ментов, які розміщені тут повсюль. Тих тихаров, які серед вас. І вони стоять і вас здимають. Ведаете, вони вас здимають, я ведаю. Я сам здимав у Калужской церкві, і мене здимали аж 2 ГБшника на камеру і на телефон. Ну все, что хотели от меня? Ну я им сказал: здравствуйте, я рад вас видеть. Добре. І далі я кручу. Далее мы все... Так, тихо, не перебивай меня. Мы далее все пойдем и отзначим это свято. Тут не будем, потому что тут алкоголь не можно уживать. Знову нап'ється. Але можно, конечно же, гарбату, каву и так далее. Тому, коли ласка, это не была пропаганда алкоголя. И я кручу. Давай по коньяку, я кручу, а за нос я
заскочу, заскочу, я кручу, уже ночь нальет, ночью, я кручу, подоскочу, я заскочу, заскочу, подоскочу, я заскочу, заскочу, подоскочу, я заскочу, заскочу. Добре. Были на саундтреке. Костю. Я шукаю колеса, але там банда моя. Я шукаю поле, але там ветер ночи. Я шукаю стали, але там мой вороны. Ой, мой, косу, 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 вороны. Я стараюсь спокой, для моей души. Спокойно край рота, тихо далеко глаз. Вот спокойно помишь собрал, я не вода. Вот спокойно стрелы, что подсказал. Вот спокойно верным гаде, я кератовал. Ой, ой, косу, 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 А можна мені вот этого мужчину трошечки у монітор поменьше? Дякую, великий.
Тадеуш Костюшка. Дякую вялікі. Ведаеце, гэта файна, што мы тут сабраліся, што гэта свята тут адбылося, але трошачкі хочацца, не хочацца, а просто трэба сказаць пра тое, што ва ўсіх гэтых велізарных бочках мёда ёсць одна маленькая лыжка дзёгця. То, што пераследуюць нашых берасцейскіх сяброў за тое, што яны пратэстуюць супраць акумулятарнага завода. Людзі працягваюць пратэставаць, улады працягваюць рабіць выгляд, што нічога няма, затрымліваюць блогераў, іх затрымліваюць па некім невядомым, незразумелым прычынах, развалілі крыжы на курапатах, пераследуюць журналістаў, разумееце? То бок, конечно, сёння свята, сёння менты нас абдымаюць, амаль што хочуць пацалаваць. Ну, так атрымалася, што ёсць і іншыя прычыны, каб сказаць пра тое, што не ўсё так добра. Але ўсё ж такі, давайте будзем спадзявацца, што вось усе зразумеюць, і ўлады таксама, тое, што самае галоўнае — гэта Беларусь. Гэта дзеля чаго мы тут сабраліся. Мы не ворагі адзін аднаму. І той же самой міліцыі. Мы не ворагі. Самае галоўнае, каб гэтая Беларусь засталася. І вось менавіта дзеля гэтага мы тут прыйшлі, дзеля гэтага мы жывем. Жыве Беларусь!
зійшло. Маті, збирайся в ліс, батя, бери ружьо, сонечко зійшло. Маті, збирайся в ліс, батя, бери ружьо, сонечко зійшло. Маті, збирайся в ліс, батя, бери ружьо, сонечко зійшло. Маті, збирайся в ліс, батя, бери ружьо. Звичайно, эту песню присвячаем тому пабу, ці каверні, яку лабаємо. А зараз присвячаємо фудкортам, які тут є. Ну, сапради ми тут не спробували, може вони не зовсім класну річ продають, але будемо сподіватися, що все добре. Корчма. Але кава файна, я пив. Наш притулок дом корчма, це подається безможно, там гаражик, де ваксман, і обнацик мавець кузна, кооператива чекає хвилина, випивай за здоров'я собру, у корчмі у нас мета одна, там закипела вже вокруг, грає рука, дури виюсь, тільки просто так сядет, мужики, як тільки вип'ють, треба в танці грати, ей! Так що сколько разолю, те, хто борце рознищить, а хто вже напився в долю, висвятляють слова свічі. Вийде добре калє зранку, ти живе у своїй хаті, покрається горелки чарка. Ось я дух мужицьке щастя грає рука, люди виють, тільки просто так сядуть, а мужики, як тільки вип'ють, треба в танці грати, грає рука, люди виють, тільки просто так сядуть, а мужики, як тільки вип'ють. Треба у танці гуляти. Грає людня, люди виють, тільки просто так сядуть.
Дякую велике. Добре. Наступная песня, это про то, что мы хотели бы посвятить ее всем городенцам, всем нашим сябрам, нашим женам, нашим сябрам, вам усім, потому что вы все, то, что пришли, так само наши сябры. Вот, простые люди, супроть войны. А? Скажи, что ты мне говоришь, ты сам скажи туда. Простые люди, доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды неволі, яка не потрібна війна, не света, мир хатам, ганьба, імперія. Ненависти риторику войны, придумали в кабинетах сыники скоты, потом без крылья расквали по полицах, марш в образ врага, cover people, вот тебе девиз, а то все пророка. Вот тебе кулемет, а то все патриота. Генерал Максима, выдасте медаль, а Святар гарантуя лестницу рай. Простые люди, доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды неволи. Война непорядная, ни нам, ни соседям, мир хатам, война, империя. Для нас Украина всех веков, поляк не всех, американец не минус, русский не казах, узбек не лесоглазый, грузин не чурка, литовец не ламу, один и подел. Ты злый, ты добрый, казахские люди, те дикие орды. Твой серый выбор, человек тебе скажет. Звери леса, тебе злая усмешка. Простые люди, доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды неволи. Война не потребная, ни нам, ни соседям, мир хатам, борьба, империя. Простые люди, доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды неволи. Нехай воюют подонки в кабинетах, мир и спокой у человечьих сердцах. Простые люди, доброй воли, скиньте ланцюги пропаганды неволи. Война не потребная, ни нам, ни соседям, мир хатам, война, империя, мир хатам, война, империя, мир хатам, война, империя. Все? Зараз ми тут запрошуємо організаторів і Сашу Помідорова на сцену. Дядюки, на дне воли в городе! Перестань вот это вот. 100 годов, другий заход, молчи, Денисов. Дядюки! Перестань кричать эти страшные слова. Просто выйди сюда и обдыми с нами.
Живи Білорусь! Дякую вам велике. Телеканал Білсат протягує трансляцію з Городні, з другої столиці Білоруської Народної Республіки. Пакуль організатори вирішають, протягувати будуть іще на біс свій виступ дітюки. Все-таки будуть дітюки. Спокойно, спокойно. Слушайте, мы не гуляем с этой штучки. Просто ее сейчас тут давайте заспеваем. Сколько бы вы там ни кричали фигушки, сбежали бы туда пить пиво. А, и горбату так само. Все готовы? Песня про то, что мы любим той город и те место, в яких мы народились. Там наши сестры, наши сябры, наши мати, наши батьки. Песня про городинских гастарбайтера. Про то, что мы любим свой край. И те, которые кажут, вам не подобается, то съезжайте, фигушки, вам не съедем. Мы тут застанемся. Один хлопец был несчастным, на житё хорошил. За счастьем за кордон податься и он вырашил. Сябры засумовали, рыдая сестра. А он был упевнений, что добра там, где нас нема. А сегодня на закляку покинул родный дом. А сегодня на закляку покинул родный дом. Пролил на всем воду, ходил на кораблях и на гренландских берегу. И стыла и города, его зададил, они ему придать, спирается на вскок. А что дают, подается работу свою. А что дают, подобно родову свою. Ты грошей не заробишь, ты вот весь всіх. Душі покої щастя, зав'язай ясності. Родом до немати, завділася шагать. Кабін казав, я сходив, по світу вандривать. А що дають, вертається додому, що дають. А що дають, вертається додому, що дають. Гей! Осоняю, сябрами випиває соняю. Запанер. Осоняю. Да просто так, потому что зустрілися. Соняю. Сябрами випиває соняю. Не обов'язково пиво, не обов'язково горілку, а можна ще горбатки, кави і води. Дякую велике. Живе Городня. Дітюки, аплодисменти! Давайте аплодисменты Саше Помидорову. Я так часто тут выходил, никто ему не пляскал в долони.
Так, дзякуйце вядоўцу Александр Памідораў, вядомы шоумен, музыка. А побач са мной, дзе ён уцёк, вось, няўлоўны і вядомы гарадзенскі журналіст Руслан Кулевіч. Літаральна месяц таму выдаў сваю кнігу пра гісторыю горадні. Здавалася б, такі малады хлопец, а ўжо столькі ведае. Прывітанне. Вітанне. Руслан, твоя рэфлексія, атрымалася свята? Так, атрымалася. Як казалі арганізатары, годна гэта годна. Так, свята атрымалася, напэўна, каля 5000 прыходзіла, уходзіла, але і гэтага дастаткова для такога свята, бо раней такога не было. Вось гэта добры пачатак, каб зрабіць у наступным годзе яшчэ лепш. Вось менавіта. Лічыш, што гэта добры фармат адзначэння Дня волі? Так, гэта добры фармат, але такое свята зрабіць не вельмі проста. Трэба і грошы, і валанторы, і ўсё зрабіць. І у наступным годзе трэба будзе папрацаваць, каб зрабіць нешта падобнае, каб зноў 5000 чалавек сюды прыцягнуць. Бо зараз і мінчане прыехалі арганізоўваць. Калі казаць пра горадню, вось ты недавно выдаў гэтую кнігу, сведчанні так пра гэты горад. Горадні, вось гэта другая сталіца БНР, ці все-таки які бренд бліжэй да горадні? Яшчэ раз пытанне. Гэта другая сталіца БНР, ці які бренд бліжэй да горадні? Ну, напэўна, і можна сказаць, што другая сталіца гародня БНР, але і тут і шмат і мясцовых палякаў кажуць, што Гродно да вайны гэта было польскае месца. Але я зараз збіраю ўспаміны, і многія кажуць, што мы былі беларусы, хоць тады і не ведалі, хто такія беларусы, але яны сябе называлі беларусамі. Ну, як называлі? Пасля называлі, але яны ў душе былі беларусамі. І зараз яны застаюцца тымі самымі беларусамі. Зараз у меня будзе другая кніга, і таксама там будзе пра гэта ўсё напісана. Дзякуй, Руслан. Пакуль перадаем слова на сцэну, там арганізатары кажуць важныя рэчы. Галоўны дзень. Хочу сказаць таксама, што 25-го нам варта таксама годна разам адзначыць свята. І ёсць вельмі цікавыя традыцыі ў розных народаў, як робяцца народныя нацыянальныя святы. І я мару, каб 25 сакавіка у гэты дзень кожны, хто на што смелы і ў каго, як кажуць, ёсць уласнай смеласці. Я мару, каб у гэты дзень з гаўбцоў у вокнах, у аўто, у офісах з'яўляліся чырвона-белыя сцягі. Зробім гэта! Нацыянальны флешмоб, таму не трэба баяцца. Бачыце, колькі іх сёння. І няхай іх будзе больш і больш. У нас ёсць цудоўны хэштэг БНР-101. Выкладайце фоткі са сваімі сцягамі, размяшчайце іх дзе заўгодна і дзе толькі магчыма, менавіта 25 сакавіка. І яшчэ ёсць цудоўная традыцыя ў розных краінах, гэта святочныя феерверкі. І я мару, каб 25-го у 21:00 у розных кутках Беларусі, у розных гарадах у гэты час, у адзін момант, як на Новы год, як на каляды, як у Амерыцы на Дзень незалежнасці, у дварах уздымаліся ўверх святочныя салюты. Зробім! І таму давайте рабіць Дзень волі сапраўды народным святам, і кожны, хто што можа зрабіць маленькімі крокамі, маленькімі учынкамі, рабіць сапраўды гэты дзень народным. Дзякуй вам усім, што прыйшлі. Дзякуй за тое, што вы разам з намі, і дзякуй усім тым людзям, якія ахвяравалі сродкі на гэтае свята. Гэта сапраўды сотні людзей. І я хочу сказаць, што яшчэ і заўтра, і паслязаўтра мерапрыемства, і сродкі яшчэ патрэбныя на тыя мерапрыемствы, якія будуць адбывацца у Віцебску, у Менску, у іншых гарадах Беларусі. Мы ўсе гэтыя сродкі выкарыстаем для справы, для нашай агульнай справы, таму, калі ласка, падтрымлівайце збор сродкаў праз Facebook і збор сродкаў на talaka.by. Дзякуй і перадаю слова калегам, калі ласка. Друзья, завтра в Минске в 13:00 в Киевском сквере пройдет аналогичный праздник, поэтому кто приехал из Минска, завтра не устаем и подходим также в Киевский сквер. И, как говорил уже Паша, 25-го поддерживаем наш общий план децентрализованного празднования. Сделаем?
На самой справе адбываецца сёння не толькі дзень волі. Не так даўно ў Вільні знайшлі парэшткі Кастуся Каліноўскага і ягоных паўстанцаў. Сёння ў Вільні праходзяць мерапрыемствы па ўшанаванню гэтых людзей, без якіх бы дня волі ў 18 годзе не адбылося. І на развітанне, каб Гародня назаўсёды запомніла этот дзень. На 3-4. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь разыходзіцца над другой сталіцай Беларускай Народнай Рэспублікі. Падыходзіць да завяршэння праграма. Арганізатары падзякавалі, распавялі пра план далейшых святкаванняў, якія адбудуцца і ў Менску, і ў іншых абласных гарадах, а таксама ў панядзелак у саму гадавіну абвяшчэння 3-й устанной граматы, калі арганізатары сёлетняй імпрэзы прапануюць вывешваць сцягі, рабіць селфі і купляць фейерверкі, страляць іх у неба і такім чынам адзначаць гэтую 101-ю гадавіну. Але яе значэнне сёння таксама працягнуцца, думаю, у горадні. Установы грамадскага харчавання ўжо пэўна лікуюць, у чаканні перадкушаюць гэтыя прыбыткі, таму што тысячы гарадзенцаў наведалі імпрэзу, але таксама і сотні беларусаў прыехалі сюды з Менску ды іншых гарадоў. Я ўжо так разумею, студыя ў Варшаве на пагатове. Сергей Падсасонны, спадзяюся, ты гатовы слова прыняць. Ну і будзем яшчэ сюды вяртацца цягам бліжэйшай гадзіны. Всё найважнейшае адсюль з сэрца незалежнай Беларусі на сённяшні дзень. Алесь Залеўскі з горадні. Канцэрт дабег да завяршэння. Шкада, хацелася б яшчэ і яшчэ слухаць, танчыць і весяліцца, але гэта не азначае, што скончылася свята. Свята працягваецца, і дзякую, спадарства, што вы застаецеся з намі ў жывым эфіры, у адмысловым выданні на тэлеканале Белсат. Ваши смс-паведамленні з розных краінаў даходзяць увесь час да нас, пагэтаму, калі ласка, пішыце на той контакт, які увесь час з'яўляецца на экранах і маніторах. З днём волі ўсіх сапраўднае свята. З Польшчы піша да нас глядач з Лодзі. Святкуем разам, жыве Беларусь, і прывітанне для ўсіх. Разам мы разам, пішыце вы ў сваіх смс-паведамленні. Віншуем са святам, хоць так не дайце памерці нашай гісторыі, нашай праўдзіваму нашаму сцягу. Мы беларусы, а цяпер правяць намі паўстальныя екацярынцы, кажуце вы. Таксама гаворыце пра тое, што трэба сонца, хлеба і долі. Гэта смс-паведамленне з Чэхіі. Вітаеце і віншуеце, а таксама дзякуеце за наўпроставую трансляцыю Дня волі ў горадні. Мажліва, пішыце вы, яшчэ мы не цалкам сталі на калені. Спадар Александр з горадні. Гледзячы на тое, спадар Александр і іншыя нашыя шаноўныя гледачы, канешне ж, не сталі на калені, і, канешне ж, бел-чырвона, белы сцяг лунае, і, канешне ж, герб, пагоня, вершнік скача па краіне, і свята, і ўсё толькі-толькі пачынаецца. На вялікім канцэрце ў горадні, які цягнуўся 4 гадзіны, якія праляцелі як імгненне, заспявалі нізкі, Зміцер Вайцюшкевіч, Крама, Дай дарогу, Лявон Вольскі і дзецюкі, гарадзенцы, якія паставілі кропку на канцэрце і якія толькі натхнілі, каб гаварыць пра тое, што жыве Беларусь, Беларусь жыве, і давайце яшчэ раз узгадаем тыя самыя лепшыя моманты канцэрта, які толькі-толькі завяршыўся. Бачылі, каму аддана маё сэрца, мая брама, мае думкі, маё імя. Адпускай, нібыта вецер вуліца, няхай прыгняцяць, як спыняецца цішыня. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Яна жыве у крэві і смаргоні, на скрыжаваннях часу гнёздзіўе, і ўсё ляціць крывіцкая пагоня, і час ляціць, і Беларусь жыве.
чару табе с черной водой. Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть в долу. Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть в долу. Черный хлеб и гармата с подорожники заводы. А мы все шукаем счастье, что зовется свобода. Черный хлеб и гармата с подорожники заводы. А мы все шукаем счастье, что зовется свобода. Гэткія лепшыя моманты канцэрта ў горадні, які толькі завяршыўся спадарства, але наш эфір яшчэ не завяршаецца ажно гадзіну. Мы будзем яшчэ зазіраць у горадню, таксама перанясемся ў іншыя гарады, паслухаем віншаванні і таксама паразмаўляем пра асноўна, як праходзіў гэты дзень і чаго яшчэ чакаць сёння. У той жа горадні абавязкова 17:30 адбудзецца імша у фарным касцёле. Напэўна, усе ведаюць гэтае месца, пагэтаму можна яшчэ паспець і туды. Вуліца Савецкая, 4, 17:30. Падкрэсліваю, будзе адмысловая імша у горадні. Ну, а са мной у студыі ўжо ёсць мае госці, вядомы кожнаму беларусу пісьменнік, а таксама гісторык Генрых Далідовіч. Вітаю. І таксама кіраўнік аддзела інфармацыі Зміцер Ягораў. Прывітанне. Вось калі глядзіце на гэтыя карцінкі з горадні спадарства, калі бачыце гэтыя твары з усмехам, тысячы маладых людзей, дзеці, сем'і, лунаюць бел-чырвона-белыя сцягі і пагоні, якое адчуванне у гарадзенца? Ой, у мяне як у гарадзенца, скажу адразу, адчуванне, па-першае, вялікай зайздрасці тым калегам, якія там працуюць на месцы, а я магу толькі праз маніторы глядзець і бачыць, што адбываецца. Ну і таксама я ўзгадваю свае дні волі у горадні, калі яшчэ была тады такая магчымасць з года ў год гэта праводзіць. І той настрой фантастычны, калі мы выходзім са сваімі сцягамі, грамадой, все разам на цэнтральнай вуліцы. Гэта было проста класна. Спадар Генрых, як вы рэагуеце на гэтую карцінку з горадні, з другога горада Беларускай Народнай Рэспублікі? У мяне нейкае цяпер двайное адчуванне, таму што я толькі што прыйшоў з варшаўскай плошчы ад помніка Тадэўшу Касцюшку, дзе сабраліся прадстаўнікі і нашай Беларусі, і Украіны, ну, Польшы, зразумела, сам па сабе, Літвы. І я там прамаўляў коротенька пару слоў. Так што мяне двайное хваляванне, сэрца хвалюецца, што і на радзіме робіцца сёння, як людзі ўспрымаюць. І па-другое хваляванне хорошае ад таго, што тут у Варшаве адбываецца, дзе нас прывецілі, далі магчымасць выказаць свае пачуцці, пагаварыць пра лёсаноснае. А гэта прыемна. Гэта прыемна, бо Варшава, варшаўскія ўлады заўсёды даюць магчымасць праводзіць гэтае свята, і яно даволі масава адбываецца ў польскай сталіцы. Але варта спадарству яшчэ нагадаць пра асноўныя моманты, якія ўсіх нас чакаюць. Пра гэта гаварылі арганізатары свята 101 БНР, пра тое, што збор сродкаў таксама працягваецца, гэта можна рабіць, бо будуць іншыя мерапрыемствы. Ужо заўтра, 24 сакавіка, святочны канцэрт да Дня волі ў кіеўскім скверы ў сталіцы, у Менску. Па гэтаму кожны можа ўзяць бел-чырвона-белы сцяг, герб пагоня
і добры настрой, безумоўна, гэта прыдасца і пайсці туды. Гэта 13-я гадзіна, там таксама заспяваюць вядомыя гурты РСП, НРМ, Дай дарогу, Няхай, Каз, Водар. А ўжо 25 сакавіка арганізатары свята гавораць пра тое, што о 18:30 ад Кастрычніцкай плошчы да Валдарскага 9 будзе шэсце, хаця гэта шэсце не зарганізаванае. Кожны ідзе сам па сабе, але калі жадаеце, то абавязкова варта. Ну і 21 гадзіна вялікі супольны салют, які можна фатаграфаваць, здымаць, паказваць у сацыяльных сетках, каб усім быць разам. Дэцэнтралізацыя свята, як гавораць пра гэта арганізатары, а таксама вольны забег 2019. Мэта гэта 1000 кіламетраў. Ужо 82 асобы зарэгістраваныя з самых розных краінаў. Вакол зямнога шара можна будзе абегчы насамрэч. Мэта вялікая, але спадзяюся, што дасяжная. 1000 кіламетраў. А цяпер, спадарства, чаму ж так важны гэты дзень з гістарычнага гледзяшча? Таксама на свята ў Варшаве пайшоў гісторык Ігар Мельнікаў, але перад тым, як выйсці на гэтае свята, ён завітаў да Белсату, і мне ўдалося задаць яму гістарычныя, спрэчныя, можа, часамі пытанні. Давайте паслухаем ужо цяпер. Вядомы гісторык Ігар Мельнікаў у нас у гасцях. Вітаю. Прывітанне. Вас са святам, усю Беларусь са святам вялікім. Дзякуй. І вас таксама са святам. І, можа, пачнем з вашай формы, якой вы сёння да нас завіталі. Што яна сімвалізуе, азначае і адкуль яна на вас? Ну, насамрэч, гэта адзін з элементаў маёй вялікай калекцыі. Гэта уніформа афіцэра Слуцкай стралковай брыгады войскаў БНР. Праз год у нас будуць чарговыя ўгодкі, гэта Слуцкае паўстанне. Але, насамрэч, гэтыя хлопцы вельмі мужна, гераічна змагаліся. Магчыма, іх не хапіла ў 17 годзе, але ўжо ў 20 годзе яны гераічна змагаліся за гэтую БНР. Апошні такі крок моцны досыць сказалі. І, канешне, гэты элемент вось гэтай уніформы, канешне, не толькі беларускі, тут ёсць і царская уніформа 1909 года, але элементы беларускага, гэта стужка, гэта пагоня, якая на фуражцы ангельскага ўзору. Якраз сімвалізуе, што гэта якраз элемент нашай беларускай гісторыі. Гэтых хлопцаў у такой форме не хапіла ў 17 годзе, не хапіла ў 20 годзе, але яны былі, і вось гэты элемент зараз паказвае, што ў тым ліку і вайсковая справа мае дачыненне да 101-х угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. А ці гэткіх хлопцаў патрыётаў хапае ў 21 стагоддзі праз 101 год пасля абвяшчэння? Дзеля гэтага гісторык Ігар Мельнікаў у тым ліку і працуе, дзеля гэтага працуе Белсат. Справа ў тым, што, канешне, не хапае, не ўсе разумеюць, але летась у нас стагоддзе Беларускай Народнай Рэспубліцы мяне запрасілі ў Баранавічы. Я, шчыра кажучы, трохі пабаіваўся, думаю, зноў будзе нейкі хапун, хаця дазволеная была акцыя, але прыйшоў у форме трошкі іншай, з іншымі элементамі, было шмат міліцыі, і пачаў расказваць. Ведаеце, у міліцыі змяніўся твар. Гэта была не палітыка, гэта была гісторыя, і яны сапраўды вось так апусцілі камеры слухаць. А што павінны ведаць і міліцыянты, і ўсе беларусы пра нашу гісторыю, пра 25 сакавіка? Напэўна, без 25 сакавіка не было Беларускай Народнай Рэспубліцы ці Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы Беларусь, а пазней не было Беларускай Рэспубліцы, сённяшняй Рэспубліцы Беларусь незалежнай. Справа ў тым, што, канешне, праект быў не зусім удалы, і, канешне, безумоўна, не ўсе беларусы яго падтрымалі тады ў 1918 годзе. Але крок быў зроблены, і калі б мы гэтага не зрабілі, сёння не было б незалежнай Беларусі. Факт таго, што БНР утварылася ў 18 годзе, потым прывёў да беларусізацыі у БССР, прывёў да таго, што мы атрымалі гэтыя межы, прывёў да таго, што да, савецкая Беларусь, але з гэтай савецкай Беларусі без інтэлігенцыі, якая была знішчана ў 30-е гады, але ўсё ж такі прыйшла да канца 20-го стагоддзя і стала незалежнай. Гэта важны момант, без якога не было б сёння незалежнасці. Але таксама вельмі часта прапаганда ўжывае такі аргумент, што гэтая незалежнасць была вельмі кароткім перыядам у беларускай гісторыі, таму не варта на яе ўвогуле звяртаць увагу. Ідэолагі дзяржаўнай і прапаганда яшчэ вельмі часта кпяць з таго, што БНР выслала тэлеграму да кайзера. Так вось я заўсёды кажу, што вы звярніце увагу, хто першым пачаў размовы з Германіяй кайзераўскай. Бальшавікі ў Берасці падпісалі дамову, ператрактацыі праводзілі гэтыя перамовы, але гэта было яшчэ да БНР, што называецца. І потым беларусы, безумоўна, шукалі такую
свайго цэнтра сілы, на які абапірацца і што далей рабіць. Канешне, ён быў кароткі. Канешне, БНР не ўсе падтрымалі, нават не ўсё грамадства беларускае падтрымала. Але беларусы зрабілі крок да незалежнасці. І калі б яго не было, вось гэты самы БНР кароткі, там паўгады, гэта наша міжваеннае 20годдзе, якое было ў другой Рэчы Паспалітай, якое было ў краін Балтыі, у іншых краін таксама. Вот мы зрабілі гэты крок, і гэта вельмі важна. Была уніформа, былі людзі, быў сцяг, быў герб, які потым якраз такі... Ну, якія ёсць, якія застаюцца, якія разам з намі. Мы зрабілі тады крок, а зараз ужо сучасныя беларусы разумеюць, што гэта не нейкія гульні апазіцыі, а гэта вялікая крок у гісторыі, вялікая кропка ў гісторыі, на якую варта звяртаць увагу і шанаваць. І таму што гэта такая вялікая кропка, баяцца гэтага так у Маскве, гэтай вялікай кропкі ў гісторыі, і таксама афіцыйны Менск баіцца, ну трэба казаць пра гэта. Афіцыйны Менск робіць акцэнт на савецкае. Для іх БССР гэта галоўнае, вось мы бачылі зараз 19-й год стагоддзя БССР і так далей, так БНР не сустракалі. Але гэта праблема вялікая, бо зараз няма Савецкага Саюза. Зараз ёсць незалежныя дзяржавы і ў Расіі, і ў Беларусі, і нам не трэба азірацца на Крэмль. Да, я зразумела, там без сувязі, але у нас ёсць свая ўласная гісторыя, і без гэтай гісторыі сёння не будзе незалежнасці. Але беларуская дзяржава, хаця ў гэтым кантэксце цяжка называць беларускай, будуе сучасную рэспубліку Беларусь не на нацыянальных вартасцях. Таму грамадства павінна працаваць, таму незалежныя гісторыкі, культуролагі павінны ствараць гэты самы гістарычны міф, калі так ужо казаць, які палякі, латышы, эстонцы, літоўцы стваралі ў міжваеннае 20годдзе. Ствараць нашу гістарычную праўду, расказваць гэтую гістарычную праўду, расказваць гэтыя факты, пра якія ў савецкія часы не расказвалі, не працавалі над гэтай гісторыяй. Паказваць гэта. І насамрэч, дзяржава як-нікак адбудавала тыя ж самыя палацы ў Нясвіжы і Міры. Гэта не савецкая гісторыя, ніяк не савецкая гісторыя. БНР, да, зараз не зусім яны добра сустракаюць гэтую гісторыю, але тут ужо грамадства павінна расказваць, што гэта не гульні патрыётаў, а гэта сапраўды той момант, без якога не было б сённяшняй Беларусі. Але ці грамадства дастаткова ведае пра БНР і таксама пра гісторыю Беларускай Народнай Рэспублікі, бо, напрыклад, калі мы выходзім за пытаннямі на вуліцы беларускіх гарадоў, то чуем часам такія недарэчныя памылкі. БНР не, я супраць, блытаюць з БНФ. Пазняк і гэтак далей. Вы вельмі трапна заўважылі пытанне, кожнае пытанне. Мы калі з вамі размаўлялі пра курапаты, зараз тое ж самае. Гэта вельмі палітызаванае пытанне. У нас уся гісторыя палітызаваная, што робіш, але з другога боку мы павінны расказваць гэтую гісторыю, мы павінны даваць гэтыя факты, людзі павінны разумець, што гэты быў магчымасць беларусаў стаць незалежнымі, што да, сітуацыя была цяжкая, быў польскі корпус, былі бальшавікі, былі немцы казераўскія і беларусы, якія зрабілі свой крок наперад незалежнасці. І 25-м годзе перадача так званая паўнамоцтва БНР БССР, гэта была таксама не толькі ініцыятыва гэтых БНРаўцаў, гэта была вялікая гульня бальшавікоў, якія бачылі ў гэтым цэнтры вялікую небяспеку, якія хацелі выманіць гэтых беларускіх дзеячаў, каб потым у 30-е гады іх знішчыць. Гісторыя мае такую спецыфіку паўтарацца, так, усё развіваецца па крузе альбо па спіралі. У нашым гістарычным кантэксце, калі глядзець, зазіраць у перспектыву, ці магчымае паўтарэнне, можа, аднаўленне і пры якіх умовах Беларускай Народнай Рэспублікі? Я лічу, што ў нас ёсць ужо беларуская незалежнасць, ёсць Рэспубліка Беларусь, якая павінна шанаваць усе этапы беларускай гісторыі, ад полацкага княства да сучаснасці. І, канешне, гэтая справа як адмыслоўцаў, гісторыкаў, культуролагаў, так і самого грамадства. Разумець, што гэта не нейкая там плошча ці нейкі там гульні БНФ, а гэта сапраўды наша гісторыя, якую варта шанаваць, якую варта бачыць у гэтых уніформах, у гэтых сімвалах нацыянальных, што хлопцы змагаліся за гэтую незалежнасць, што яны прыйшлі да гэтага, і без гэтага сёння не было б дзяржаўнасці. Канешне, гэта будзе яшчэ працэс, магчыма, некалькіх пакаленняў, але праца з грамадствам гэта вельмі важна. Дзяржава, яна, канешне, не займаецца гэтым, яна знаходзіцца яшчэ ў савецкім мінулым, скажам так. Але незалежная гісторыя, незалежныя даследчыкі, яны гэтым займаюцца і нясуць гэтую гістарычную правду людзям. То бок кожны павінен пачаць перадусім з сябе. Са сваёй сям'і, са сваіх знаёмых. Дзякую вам за гэтую размову, гісторык Ігар Мельнікаў. І вось такая размова і гісторыі, і сучаснасці ў нас атрымалася. І адразу, гаспадарства, пераносімся ў Варшаву, на варшаўскія вуліцы, дзе ў гэтыя хвіліны адбываецца
Свята і адбываецца 6 Беларускай Народнай Рэспублікі і 6 да дня волі, безумоўна. Сцяпан Святлоў працуе на месцы і ўжо цяпер яму слова. Прывітанне студыя, прывітанне, Сергей. Жыве Беларусь! Сёння ў цэнтры Варшавы сонечна, сёння ў цэнтры Варшавы гучна. Сёння адбываецца імпрэза з нагоды 100 першых угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ладзіцца шэсце ад помніка Тадеушу Касцюшку да помніка Адаму Міцкевічу праз самы цэнтр Варшавы. Ідзе больш за 100 асобаў. Мы падлічылі, а зараз мы дамо слова Уладзе Кобец. Зараз будзе казаць пра імпрэзу старшыня беларускага дому ў Варшаве. Дякую, і жыве Беларусь! Беларусы Варшавы, як і беларусы ва ўсім свеце сёння выйшлі на вуліцы, каб адсвяткаваць самае вялікае свята нашага народу. Дзень незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Да беларуса Варшавы звярнулася старшыня Рады БНР Ілонка Курвіла. Яе зварот быў зачытаны на ўрачыстым мітынгу. Зараз мы праходзім міма прэзідэнцкага палаца. Вы чуеце, люди скандуюць беларускія лозунгі. Вельмі добрае надвор'е, вельмі шмат людзей, сотні беларусаў, украінцаў, палякаў прыйшло, далучылася до нас. І всем до Адама Міцкевіча ад Тадеуша Касцюшка. Гэта асобна сонца. І вы чуеце, вельмі цяжка нават размаўляць. Польскі цэнтр сталіцы напоўнены беларускімі вопласамі. Жыве Беларусь! У который раз ладзіцца імпрэза? Мы штогод ладзім эту імпрэзу. Год назад было стагоддзе. Сёння годкі. Пасля шэсця мы запросім усіх у беларускі дом на 16 гадзіну на ўрачысты прыём з нагоды Дня незалежнасці. І апошняе пытанне, ці былі нейкія перашкоды ў арганізацыі ці праблемы? Як заўсёды, ніякіх перашкодаў не было. Тут дазволу не трэба, мы папярэдзілі ўлады і паліцыю, паліцыя ахоўвае калону, ніякіх інцыдэнтаў таксама няма. Дякую вялікі. Мы размаўлялі са старшынём беларускага дому ў Варшаве, Уладзем Кобцем. Сергей, студыя. Дзякуй, Сцяпан. Сцяпан Святлоў працуе на месцы ў Варшаве і ідзе пад чырвона-белымі сцягамі, бо гэта наша самае галоўнае нацыянальнае свята. А са мной у студыі, нагадваю, Генрых Далідовіч і Зміцер Ягораў. Спадар Генрых, вы прыйшлі наўпрост з гэтага свята да нас, як сказалі на пачатку нашай размовы. Ці гэткае шэсце будзе некалі магчымае ў Беларусі, калі ніхто не будзе перашкаджаць? Вы знаете, до гэтага нам трэба, відаць, яшчэ ісці ды ісці. Вот летась адбылося вялікае святкаванне ў Мінску, так. З аднаго боку, было вельмі непрыемна, што нас загналі як бы у такую загарадзь. Ну, з другого боку, людзі прыйшлі, маладыя, пажылыя, хто ведаў пра БНР, хто нічога не ведаў, хто хацеў даведацца, пачулі прамовы, і ўсе хораша разышліся з такім адчуваннем, што мы не пыл на ветры, што мы прадстаўнікі вельмі старажытнага народа, як і нашы суседзі, украінцы, як нашы суседзі палякі, літоўцы, латышы. Мы перажылі вельмі шмат у эпоху панавання імперыялістычных дзяржаў, у эпоху, калі яны разыгралі паміж сабой вайну, і калі народ гэтых нашых краін стаміліся. Але гэта гора і тыя ахвяры і страты, якія панеслі, усіх выклікала ў душы жаданне миру, жадание иметь свой дом, жадание ладить паміж народами. И вот разом з усімі у тым 17-м, у тых 18-х годах и наши бацькі, дзяды, люди розных узростаў, розных профессий, накірункаў, думак сышліся на тым, что и нам трэба мець свой дом. Дарэчы, я свой сціплы унёс, так як сказаў там на выступленні каля плошчы Тадеуша Касцюшкі, я унёс тым, што я напісаў роман «Свой дом», дзе одна частка прысвечана ўтварэнню БНР, а другая БССР. Это было вельмі цяжка рабіць. Это, паўтараю, у часы, калі яшчэ савецкая ідэалогія панавала. Але пры ўсіх тых магчымасцях, якія мог я дапасці да архіваў, я ўсё мог, што мог, то зрабіў, каб у чытача, каб у наше насельніцтва узнік гонар за наших прадзедаў, каб узнікла пачуцце, што і мы народ, паўнацэнны, харошы, і мы хочам па-суседску з ім хораша быць. І таму тое, што гэта рухаецца, я думаю, што і наша кіраўніцтва нашай краіны
прыйдзе да разумення, што сапраўды без БНР, так гаварыў Мельнікаў, так ён горша падкрэсліў ту думку, што без БНР не было б і сённяшняй Беларусі. І не было б яе месца ў тым свеце, нават калі яна сёння займае. Не было б нас, таксама такіх, якія мы ёсць з нашага прэзідэнта не было б, з нашымі кажучы. поглядамі. Таксама, Дзіма, вось іншае пакаленне, але сёння таксама кіраўнік аддзела інфармацыі. Вельмі шмат гледачоў пісала падзяку Белсату за тое, што мы робім, за тое, што мы рабілі, за нашу працу, за тое, што яны маглі глядзець. Адразу настрой пайшоў угару хіба пасля гэтых каментароў. Абсалютна, яшчэ ведаючы, колькі людзей заангажаваны ў гэтую працу, гэта насамрэч дзесяткі асобаў, гэта журналісты, рэалізатары, аператары, тых, хто ўсё гэта арганізоўваў, тых, хто ўдзельнічаў. Гэта вельмі вялікі таксама наш ўнёсак і наша праца. Вялікая наша праца, і нашыя калегі працуюць па-ранейшаму ў самых розных кропках. Алесь Залеўскі у горадні працягвае збіраць меркаванні, працягвае сачыць за галоўнымі эмоцыямі. І ўжо цяпер давайце яшчэ раз перанясемся у каралеўскі горад і Залеўскаму Алесю слова. Алесь, калі ласка. Так, як бачым, пляцоўка каля сцэны ўжо пустая, 20 хвілін і не прайшло з моманту закрыцця імпрэзы. Ну, імпрэзы закрыццё толькі адбылося... Так, пляцоўка каля сцэны ўжо пустая, хоць толькі літаральна і 20 хвілін не прайшло з моманту, калі арганізатары сказалі пра завяршэнне імпрэзы менавіта тут, у Калоскім парку. Натуральна, тысячы удзельнікаў сёлетняга святкавання 101-й гадавіны Беларускай Народнай Рэспублікі цяпер накіраваліся ў старадаўні горад над Нёманам, там дзесяткі месцаў грамадскага харчавання ўжо ў чаканні на сваіх кліентаў, а таму святкаванне сёння ў горадзе над Нёмане працягнецца, як і працягнецца агулам святкавання ў нашай краіне, ну і за мяжой. Пра гэта, зрэшты, таксама будзе казаць Павел Белавус, які знаходзіцца побач са мной. Паша, твае коратка рэфлексіі у параўнанні з мінулым годам атрымалася, не атрымалася? Атрымалася, і мы сёння, можна сказаць, пабілі свой уласны рэкорд. У мінулым годзе мерапрыемства пасля дазволу 4 тыдні у нас было, і мы яго зрабілі. У гэтым жа годзе у нас было 5 дзён. У панядзелак быў атрыманы дазвол, сёння субота, і ў выніку ўсё, што мы запланавалі, ўсё атрымалася. Абсталяванне, сцэна, гук, гурты, людзі. Галоўнае, што прыйшлі людзі. Па папярэдніх падліках недзе каля 5000 чалавек прыйшло на гэтае мерапрыемства. Таму і дзякуй, канешне ж, камандзе гарадзенцаў, якія дабіліся, каб далі добрую пляцоўку, якія працавалі таксама проста бездакорна. І гэта вялікая праца вялікай каманды. Таму і яшчэ раз паказваю, што у пэўныя моманты, у важныя моманты, у крытычныя моманты мы можам аб'ядноўвацца і рабіць сапраўды годныя яскравыя рэчы. Іншая справа, што гэтыя важныя крытычныя моманты здараюцца, што Дзень волі апошнія 2 гады, прынамсі, гэта нейкі крытычны момант. Адчуваеш ты нейкую дынаміку з года ў год, што ўсё спакайней і спакайней уладам, і вось з другому боку атрымліваецца зарганізаваць такого кшталту імпрэзы? Я тут наогул, это ведаеце, як не ведаю, размаўляць з жанчынай у крытычныя дні, да. Ну, проста немагчыма зразумець, які ў цябе характар, да. І тое ж самае, у 17-м годзе мяне затрымалі, я на суткі патрапіў, у 18-м мы зрабілі мерапрыемства ў цэнтры гораду, у 19-м нам зноў нічога не даюць, і ў выніку мы самі вырашаем, што едзем у гародню. І што чакаць далей, і як што будзе адбывацца, таксама незразумела. Таму тут проста непрадказальна. Гэта, канешне, гэта экшн, але, гэта цяжка, ты проста стамляешся ад гэтага таксама. Ну, я перакананы, што калі б вось у гэтых всіх крытычных момантаў не было, гэта, можа, не была б імпрэза, можа, не на 5, а на 50 тысяч. Вось планку максімальную на наступную, вот такую ты для сябе ставіш?
Ну, зразумела, хочацца, каб гэта быў цэнтр горад, годная плошча горада, і каб мы ведалі ўжо там на пачатку, хай будзе не ў гэтым годзе, хаця б мы ўжо ў студзені разумелі, што і як адбудзецца, і мы будзем размаўляць. Мы з горадам, нас самае цікавае, запрасіў горад вось на гэтым тыдні паразмаўляць пра пляцоўку. Мы кажам, прабачце, Менскі горад, Менгарвыканкам. І мы кажам, прабачце, пра што з вамі размаўляць. Нам размаўляць трэба было месяц назад, калі реально было зрабіць. У выніку мы прынцыпова адмовіліся, таму што у нас ёсць пазіцыя, і мы ад гэтых пазіцый не адступаем, што дзень волі павінен адбывацца на якасных пляцоўках у цэнтры горада, і сапраўды з кожным годам мы хочам, каб гэтыя мерапрыемствы былі больш і больш яскравымі і станавіліся цэнтральнымі такімі культурнымі, грамадска значнымі падзеямі ў годзе, як гэта, у прынцыпе, шмат гадоў адбываецца. Бо гэта паказвае, і у тым ліку дзякуючы вялізнай увазе медыя, паказвае нашу еднасць, што мы, не гледзячы ні на што раса, мы беларусы, і мы гатовыя адстойваць сваю незалежнасць. Бо асноўная мэта мерапрыемства паказаць, што мы за незалежнасць, за сваю краіну, за яе цэласнасць і за яе будучыню. Ты кажаш, што з горадам не атрымалася Менскам дамовіцца, але ўрачыстасці там будуць у тым ліку і заўтра, і паслязаўтра. Канкрэтна у нас не дамовілася, і мы не пайшлі вось на нейкую супрацу, бо разумелі, што не зробім таго, што мы сабе уяўлялі, што хацелі зрабіць. Планку мінулага года мы не перапрыгнем у гэтым. Таму навошта рабіць горш, чым было, лепш зрабіць, напрыклад, у гародні лепш, чым у мінулым годзе. І мы зрабілі лепш, чым у мінулым, чым у пазамінулым у гародні было. Але мы ведалі, што ў Менску ў гэтым годзе лепш, чым у мінулым не зробіш. І таму вырашылі, што лепш зрабіць лепш там, дзе гэта было горш. Завтра Кіеўскі сквер, правильно? У панядзелак ваша акцыя, пра якую ты тут шырока абвяшчаў са сцэны. Я хочу усіх, хто нас глядзіць, запрасіць і, зразумела, наведаць мерапрыемства ў Кіеўскім скверы. Спадзяюся, і вельмі хочацца, каб яно таксама было масавым, якасным, яскравым. Так, мы не прымаем арганізацыйны ўдзел, але я усім сэрцам хачу, каб няма нейкай канкурэнцыі, у нас атрымалася, хай там гарыць гарам і нічога не будзе. Мы хочам цудоўна, калі будзе некалькі аргкамітэтаў, некалькі ініцыятыў, якія змогуць і навучацца рабіць добрыя мерапрыемствы. Я толькі за і заклікаю ўсіх прыходзіць, падтрымліваць, і каб дні волі сапраўды былі масавымі мерапрыемствамі. І хочу сказаць, што ў гэтым годзе у нас Вось такія меркаванні арганізатараў. Гаворка ідзе пра тое, спадар Белавуз кажа, што свята атрымалася, і атрымалася настолькі, што арганізатары яго ацэньваюць нават лепш, чым гэта было летась і за летась. Будзем, безумоўна, збіраць яшчэ самыя розныя меркаванні на канцэрце. Па-сапраўднаму гэта было масавае мерапрыемства, сабраліся тысячы людзей, і не толькі з горадні, а заспявалі гурты «Нізкіс», Зміцерава і Тюшкевіч, Крама, «Дай дарогу», Лявон Вольскі. «Дзецюкі» таксама была цудоўная кропка ў гэтым канцэрце, а ўжо цяпер віншаванне ад беларускіх музыкаў з нашым нацыянальным святам. Спадарства, шчыра ўсіх віншую са 101-мі ўгодкамі Беларускай Народнай Рэспублікі. Не скарайцеся акалічнасцям жыцця, рушце сваім шляхам і жыве Беларусь. Сябры, гурт «Дзецюкі» віншуе вас са 101-мі ўгодкамі абвяшчэння БНР і са 100-годдзям абвяшчэння другой сталіцы БНР, Гародні. Гародня, віншую вас, вітае са святам. Каханыя, віншую вас з днём волі. Жадаю вам, каб гэты дзень нарэшце стаў дзяржаўным святам. Гэта будзе сведчыць пра тое, што наша дзяржава нарэшце зразумела сабе як дзяржава. Маю магчымасць і гонар павіншаваць усіх са 101-мі ўгодкамі абвяшчэння незалежнасці. Гэта вельмі важная падзея для гісторыі нашай краіны. Увогуле, нават першы артыкул сённяшняй Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, ён сведчыць аб тым, што наша краіна унітарная, дэмакратычная. Менавіта гэта было абвешчана тады, 101 год таму. Таму ўсіх яшчэ раз віншую са святам.
Вядомы пісьменнік і гісторык Генрых Далідовіч са мною студыі, кіраўнік аддзела інфармацыі Зміцер Ягораў. Спадару Генрых, што б вы сказалі тым беларусам, якія сёння глядзяць нас, якія засталіся дома, нават у горадні хацелі пайсці, але чамусьці не пайшлі на свята? Я думаю, што сённяшнія беларусы розных узростаў, людзі ўжо больш дасведчаныя, больш шырокіх поглядаў. Яны пабывалі многа дзе за мяжой і бачаць, дзе як хто жыве, хто што цэніць. І таму мяне ўсё больш мацнее вера, што кожны наш чалавек ўсё больш пачынае адчуваць, што ён не проста працаўнік у нарыхтоўчай канторы, а ён асоба, чалавек у дзяржаве. А калі ты жывеш у сваёй дзяржаве, калі ты знаеш яе гісторыю, культуру, калі ты хочаш ёй добра, то ты павінен паказаць усе свае лепшыя духоўныя, культурныя, там, навуковыя, працоўныя навыкі, здабыткі, зрабіць усё, каб у гэтай дзяржаве ўсё рабілася лепш і лепш. І я веру, што наш народ ужо саспеў добра да гэтага. Народ саспеў, народ ідзе на акцыі, але вось толькі што знікла сувязь з Алесем Залеўскім з горадня, але знікла не выпадкова. Мне падказалі, што знікла, бо свята скончылась, электрычнасць выключылі і выключылі сувязь. Усё, адгулялі, кропка, няма больш свята, ідзіце сабе. Вось такая рэакцыя ўладаў, вось такія дзеянні ўладаў. Як на гэта рэагаваць таксама? Ну, ведаеш, Сергей, мы, як журналісты, як Белсат, мы заўсёды да такіх штук спрабуем, прынамсі, падрыхтавацца. У нас заўсёды ёсць нейкія, скажем так, альтэрнатывы, другая здымачная група, часам і трэця, і так далей, я ўжо сёння не буду распавядаць. Ну, пакуль што мы прымаем гэта як нейкія рызыкі, да якіх мы мусім быць падрыхтаваны і рыхтуемся. Вось, уласна, увесь сакрэт. Тое, што нам будуць перашкаджаць, тое, што нам будуць спрабаваць неяк зрабіць так, каб у нас не атрымалася паказаць гэтае свята, мы гэта разумеем ад самага пачатку і да самага канца. Ну і тое, што мы бачым цяпер, проста пацвярджэнне. Пацвярджэнне гэтых момантаў, але таксама ўсё ж такі, што тут мацнейшае? Вось гэтыя твары усмешак з канцэрту, ці вось такія непрыемныя моманты, перашкоды, з якімі змагацца, дзе мяжа гэтага змагання? Ці беларусы бясконца гатовыя змагацца з гэтымі перашкодамі? Ну, я асабіста бачу гэту праблему, гэта пытанне ў тым, што на вялікі жаль нашай кіруючай номенклатуры засталася у вялікай пашане старая ідэалогія, і якая была даспадобы і тым, хто тут ажыццяўляў уладу, і хто гэту ўладу даваў з вялікага былога цэнтра. І сёння вялікі цэнтр, відаць, як мы бачым, рэўнуе, што ў многіх былых рэспубліках той вялікай краіны вот так расце нацыянальная свядомасць, жаданне быць самім сабою. І таму наша ўлада азіраецца. Вот нешта крышачку дасць, крышачку адпусціць. Азіраецца на Маскву яшчэ? Ну, я думаю, гэта так. І тут што ж тут таіцца? Але ўсё-такі зноў паўтару, што азіранне азіраннем, але працэс пайшоў, як казаў адзін генсек. Працэс пайшоў, як казаў генсек, як кажаце вы ягонымі словамі, а таксама мы гэта бачым. Перадусім мы гэта бачым і сёння ў горадні, і таксама спадарства вельмі добра пабачылі год таму на стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі. Самае масавае святкаванне Дня волі, канцэрт з аншлагам у Менску, на які далі дазвол улады. І разам з тым затрыманне грамадзянаў ды перашкоды ў працы незалежных журналістаў. Нягледзячы на перашкоды адсвяткаваць стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі, атрымалася тады вельмі годна. І гэта была сапраўдная падзея года. Пра леташні поспех давайце узгадаем разам з Юліяй Лабанавай.
Ад 5 до 7 тысячаў толькі гледачоў канцэрту. І до 50 тысячаў, згодна з падлікам арганізатараў імпрэзы, наведнікаў забаўляльнай пляцоўкі ля опернага тэатру цягам дня. Летась у Менску адбылося найбуйнейшае святкаванне Дня волі – 100-е ўгодкі абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Сама дата юбілейная мабілізавала людзей на 100годдзе азначэння БНР у мінулым годзе. Але я думаю, што ключавую, асноўную ролю сыграў той новы фармат, які прапанаваў аргкамітэт. Тое, што да яго далучыліся каманда блогераў, як зараз іх называюць, Эдуард Пальчыс, Антон Матолька, Павел Белавус, іншыя хлопцы, якія прынеслі вось тыя ідэі, досыць амбітныя. А што цябе чакае, крыж ці дарога? Крама, Дзецюкі, Амарока, Кася Камоцкая ды іншыя. Ідэя маштабнага канцэрту з удзелам папулярных музыкаў удалася. Хоць на пачатку шмат якія выканаўцы не верылі, што імпрэза не зробіцца чарговым палітычным мітынгам з сутыкненнем з міліцыяй, ды не скончацца наступствамі ў выглядзе чорных спісаў. Не верылі ў поспех, імаверна, і ўлады, што ў выніку дазволілі канцэрт. Улады яўна разлічвалі, што мерапрыемства фармальна адбудзецца, будзе галачка, у тым ліку ў стасунках з захадам, але такой масавасці яны не чакалі, і бачна, што улады баяцца разнявольваць нацыянальны рух, нацыянальную ідэю. Годна адсвяткаваць 100-е ўгодкі планавалі і ў рэгіёнах краіны. Дазвол на правядзенне свята далі толькі ў горадні і Берасці. Канцэрты там сабралі 1500 і паўсотні чалавек адпаведна. Нягледзячы на беспрэцэдэнтную масавасць, пра імпрэзы даведаліся не ўсе. Людей было все круто, здорово. Почему? Послевкусие было, люди как минимум неделю обсуждали в офисе у нас. И вот я тоже в других организациях был, говорили. Я глядел это в интернете на канале Белсат, потому что живу за мяжой. Читал в интернете, что 100 лет было у Статкевича на сторонке. И все. А в городе, наверное, ничего и не было. Надо бы отмечать уже начать. Это же первая республика, которая была только вот белорусами провозглашена. Традыцыйна ж Дзень волі святкавалі 6. Заяўлялі яго і летась, але на гэта ўлады дазволу не далі. Нягледзячы на тое, Мікола Статкевіч абвесціў сход на плошчы Якуба Коласа ў сталіцы. У выніку сілавікі затрымалі дзясяткі асобаў, што збіраліся на 6. Сярод іх праваабаронцы і журналісты. За то, что я Белсат. Самога Статкевіча і шэраг актывістаў затрымалі напярэдадні Дня волі. Юлія Лабанова, Белсат. Гэта гаспадарства было дакладна год таму. Сёлета фармат свята не крышачку, а нават вельмі значна змяніўся. Распачалося свята вялізным канцэртам у горадні сёння, які мы паказалі цалкам у жывым эфіры Белсату, за што дзякуем, што застаецеся з намі. А таксама заўтра ў кіеўскім скверы сталіцы адбудзецца яшчэ адзін канцэрт, яшчэ адно святкаванне, якое арганізоўваюць палітыкі, палітычныя арганізацыі, таксама грамадзянская супольнасць, безумоўна, далучаецца і далучаецеся вы. А што будзе рабіць Белсат? Да кіраўніка аддзела інфармацыі. Як нашыя гледачы даведаюцца і што пабачаць у эфіры? Перадусім, у нас завтра будзе на нашай старонцы, на нашых усіх сацыяльных сетках будзе стрым таго, што будзе адбывацца ў Менску, так што нічога самага важнага мы не прапусцім. Што датычыць уласна свята 25-го Дзень волі, у нас будзе тэматычнае выданне, дзе мы пакажам таксама, што адбываецца ў гэты дзень, што адбывалася раней, як святкавалі беларусы, як святкуюць. Самае важнае будзе ў нас на Белсаце. Так што, гаспадарства, ёсць жаданне для вас працаваць, ёсць жаданне ў нашых журналістаў, нягледзячы ні на што, ні на якія перашкоды, сачыць за самым галоўным святам і, безумоўна, заахвочваю быць разам з намі. Белсат.ю – гэта наша інтэрнэт-старонка, на якой можна глядзець план нашай сеткі і таксама стрымаў. Там уся падрабязная інфармацыя з'яўляецца вельмі і вельмі аператыўна. Таксама, калі ішоў наш эфір, то вы пісалі свае каментары. Было шкадаванне ў многіх людзей, якія не патрапілі ў горадню, якія не патрапяць у Менск, што было б няблага, каб і ў Віцебску, і ў Берасці, і ў Магілёве, і ў Гомлі, і ў іншых гарадах беларускіх адбываліся падобныя канцэрты. І давайце цяпер перанесемся на ўсход нашае сінявокае і дамо слова жыхарам Магілёва, іхныя віншаванні да свята.
У гэтае свята я хацеў бы пажадаць сваім суайчыннікам больш сумленна адносіцца да нашай дзяржаўнасці і ганарыцца тым, што праз 101 год мы узрадзілі і захавалі нашу незалежнасць. Са святам. З днём волі грамадзяне Беларусі, беларусы, вось адзначайце гэтае свята, шануйце краіну, вось вам асабістых дасягненняў, мараў, мэтаў у жыцці, вось збірайцеся сябрамі, адзначайце, весяліцеся і хай усё будзе добра. Сябры, мы адзначаем вельмі важнае для нашай краіны свята. 101 год са дня абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Айцы-заснавальнікі БНР бачылі краіну незалежнай, вольнай, сапраўднай, там, дзе ёсць чэсныя выбары, соблюдаюцца ўсе дэмакратычныя стандарты. Я хочу пожадаць усім беларусам, каб мы з вами насамрэч стварылі такую незалежную вольную дзяржаву. З днём волі, сябры. Жыве Беларусь. Я віншую, калі не ўвесь народ, то тую яго частку, якая лічыць гэта за святам, для якой Беларусь слово святое. І я зычу, каб гэты дзень стаў не толькі святам краіны, святам народа, але некалі і святам дзяржавы. Паважаны суайчыннікі, хочу павіншаваць вас з днём волі, з гэтым вялікім святам, якое у незалежнай, сапраўднай вольнай Беларусі будзе адным з галоўных. Насіце свае нацыянальныя сімвалы, шануйце мову, размаўляйце па-беларуску, кахайце адзін аднаго. Жыве Беларусь! Свята на вершніку пагоні імчыць па нашай краіне. Распачалося яно сёння урачыста ў горадні. У горадні адбылося яшчэ перад пачаткам канцэрту богаслужэнне ў Калужскай царкве. Архіепіскап гарадзенскі ваўкавыскі Артемій дабраславіў яго правядзення, і гэта адбылося 12-й гадзіне перад самым канцэртам. Што адбывалася? Людзі прыйшлі ў царкву і падзяліліся з намі выключна цёплымі ўражаннямі. Служба была за белорусский народ. Служба была в самой стародавней церкви Беларуси, в Калужской церкви. Даже более людей было. Надто добра вели службу отец Георгий, отец Игорь. Такие добрые, прачувальные слова сказал о Беларуси и об объединении нас, как мы почули себя единой нацией. И коли яшчэ служба прысвечаная Беларусі, калі это молитва за беларусаў, за краіну Беларусі, калі тым больш святары вядуць службу на беларускай мове, гэта вельмі это веха. Вось такія ўражанні з Калужскай царквы, дзе ўсё сёння пачалося, уласна кажучы, а ў гэтыя хвіліны таксама адбываюцца урачыстая малітва ў фарным касцёле горадні. Праваслаўная царква, каталіцкі касцёл далучыліся да гэтых мерапрыемстваў. І вось калі бачым, як гэтыя інстытуцыі велічэзныя і вельмі важныя ў нашай краіне далучаюцца, падтрымліваюць і дазваляюць, што тут можна сказаць, спадар Генрых? Я напрыклад, сказаў бы так, калі загучала эта хорошая нота. Дорогие земляки, мы наближаемся до вельмі важных свят и католицкого православного Великодня. Так вось,
каб мы, святкуючы тыя святы, перш за ўсё уваскрэслі душой, знаючы, што Бог, той Усявышні, які даў нам родную нашу зямлю, Ён гэтым нас даў нам і выпрабаванне, каб мы на гэтай зямлі Богам ім дадзенай сталі гаспадарамі, каб мы развівалі сваю гаспадарку, каб мы духоўна узвысіліся да паняцця, што мы не толькі умеем працаваць з плугам, з молатам, на трактары, на машыне, але мы умеем таксама і працаваць і ў навуцы, і ў культуры. І мы павінны, як не раз уже тут уже казалася і чулася, што, дарагія сябры, давайте не забываць і Божий дар, беларускую нашу мову. Яна здаўна развівалася, і першыя яе прызнакі, наколькі вядома ўжо сцвердзілі даследчыкі, яна ў царкоўна-славянскіх тэкстах, калі заключалі дагаворы нашы продкі з суседзямі. У 1227 годзе, калі заключаў Смаленск, Віцебск з Рыгай дагавор аб свабодным гандлі, ужо праявіліся адзнакі нашай беларускай мовы. Давайце, сябры, уваскрэсаць да звання чалавека, асобы, да сына свайго народа. І як бачна, і царква, і касцёл у гэтым дапамагае. Гэта духоўны шлях, это вельмі добра, пра які вы кажаце, але таксама ёсць і яшчэ адзін шлях да нацыянальных вартасцяў, гэта фізічны ў нейкім сэнсе, бо Зміцер стаў суарганізатарам забегу, вольнага забегу 2019. Зміцер вельмі даўно бегае марафоны, паўмарафоны, займаецца бегам актыўна. Можа, яшчэ раз узгадаем, чаму варта пабегчы? 82 асобы з розных краінаў зарэгістраваныя. Што варта зрабіць? Як яшчэ далучыцца? 82 асобы гэта яшчэ раніцай было. Ужо цяпер больш, мне ўвесь час на пошту прыходзіць гэтыя паведамленні, што рэгіструецца ўсё больш і больш асобаў. Это проста такія краіны, настолькі это розныя месцы нашай планеты, што просто вельмі прыемна гэта бачыць, што калі там ёсць і Чылі, Бразілія, Злучаныя Штаты Амерыкі, Швейцарыя, Украіна, Беларусь натуральны і шмат іншых краінаў. І вось гэта ініцыятыва паўстала год таму, вось калі мы адзначалі 100годдзе БНР, вельмі шырока ў Менску, вялікае свята зладзілі арганізатары, але шмат хто з беларусаў у замежжы не маглі далучыцца, напрыклад, хтосьці жыве ў Новай Зеландіі, ён там адзін беларус і ведае, можа, яшчэ 3-4. А свята ён у сэрцы ўсё роўна мае. І вось тады мы вырашылі з маёй сяброўкай з Бразіліі, з Вольгай, зладзіць такі забег. Хто колькі зможа, прабяжым, можа, не прабяжым, разам назбіраем яшчэ сяброў, прабяжым разам 100 кіламетраў, сфоткаемся са сцягамі, павесім гэта ў Фейсбук, і все будзе класна, будзе весела. А тут апынулася, што не тое, што 100 кіламетраў, больш за 100 асобаў узяло ў гэтым удзел. І гэта так разышлося класна, што мы зразумелі, што трэба спрабаваць яшчэ. Таму мы заклікаем усіх, хто яшчэ мае ахвоту далучыцца, сёння, заўтра, пашукайце ў Фейсбуку, пашукайце ў інтэрнэце, называецца імпрэза «Вольны забег», там ёсць все правілы, як гэта зрабіць, гэта вельмі проста, неважна, колькі вы прабежыце, там 20 кіламетраў ці 200 метраў, усё роўна залічыцца. Вольны забег спадарства. Абавязкова давайте ўсе разам залічваць, даставаць нацыянальную сімволіку, рабіць фотаздымкі, вывешваць і паказваць. Таксама да гэтага і арганізатары Дня волі, арганізатары сённяшняга свята заклікалі паказваць, што мы ёсць, што чырвона-белыя сімвалы існуюць. А што думаюць пра свята жыхары Берасця і з якімі віншаваннямі ўжо цяпер гатовыя звярнуцца да нас? Са святам, калегі, са святам, сябры, віншую і крочым да лепшай пары. Жыве Беларусь! Хацелася пажадаць, каб беларусы святкавалі гэтае свята, шанавалі гісторыю, каб расказвалі дзецям, што гэта за свята, што адбывалася, як адбывалася. І тады беларусы сапраўды будуць беларусамі. Шануем сваё, давайте любіць беларускую мову, давайте размаўляць па-беларуску і будаваць сапраўдную дзяржаву на сапраўдных нацыянальных каштоўнасцях.
Вось калі глядзіш на ўсё гэта, слухаеш такія словы, то надзея не можа знікнуць, хіба, спадар Генрых? Ну, я ўжо, в прынцыпе, гаварыў пра гэта, і таму я адчуваю, што ўжо наша перадача будзе заканчвацца, так? Жылі, жывём і давайце жыць далей. З адчуваннем, што мы вартыя для таго, каб зрабіць сваю дзяржаву, свой народ паўнацэннымі, і каб нас яшчэ больш ведалі ў свеце. А мы для свету зробім усё тое, што нам Бог даў, што нам па сіле. А што мы можам даць свету? Ну, і паказаць чаму мы свету? можам даць свету? У нас народ працавіты, ён можа свету даць і трактор, і машыну, і самалёт, і вот цяпер цягнікі новыя у Фаніпалі. Ён можа даць і вершы выдатныя, і прозу, і песні, і музыку, і ў спорце, вот як калега гаварыў, што нашы землякі таксама займаюць і алімпійскія медалі. Ну, не можам мы, можа, спаборнічаць з надта моцнымі сусветна значнымі дзяржавамі, але у чымсьці можам. Чымсьці можам. Мы хай сабе, можа, не такая буйная птушка сярод буйных птушак, але кожная птушка павінна спяваць сваім голасам. І Нобелеўская прэмія па літаратуры у тым ліку у нас ёсць. І пра гэта таксама варта казаць. Зміцер, напрыканцы нашага эфіру, што б хацелася сказаць з гонарам пра Беларусь і беларусам? Я б хацеў яшчэ сказаць пару слоў пра свята, трошку такое асабістае. Мне вельмі падабаецца яшчэ, калі гэта адбываецца. Зіма адыходзіць, паветра яшчэ халоднае. Абуджэнне. Так, паветра яшчэ можа быць халоднае, можа яшчэ прахладнае, яшчэ няма паўсюль зеляніны, але ўжо выходзіць сонца, і ты разумееш, што гэты працэс ужо незваротны, і вясна ідзе, і вясна ў сэрцы, ну і вясна ў нашым жыцці, нашага народа, я спадзяюся, таксама гэта неспынны. Той, што адбываецца. Сакавік, які абуджае, які абуджаецца, і будзем спадзявацца, што у нас, у беларусаў, у нашай краіны ўсё толькі пачынаецца. Зміцер Ягораў, кіраўнік аддзела інфармацыі Белсату, і таксама Генрых Давідовіч, вядомы пісьменнік і гісторык, маімі і спадарства гасцямі ў гэтай небывала святочнай урачыстай студыі, якая працуе для вас. Дзякую, што ўвесь гэты час так шмат вас там, каля манітораў, каля тэлевізараў, што вы ўвесь час застаецеся з намі. Гэта незвыкла прыемна працаваць у гэтыя хвіліны і распавядаць пра гэтую радасць. Радасць свята, дня волі. З надыходзячым святам, з днём волі, усім свабоды, добрага настрою і бел-чырвона-белых уражанняў, якія ўсе гэтыя дні запаўняюць у нас. І таксама спадарства нагадвае, што о 21 гадзіне мы падсумуем інфармацыйны дзень. Дзень, які меў вельмі шмат таго, пра што варта узгадаць і распавесці. 21 на Белсаце гэта аб'ектыў. Цяпер стаўлю кропку, для вас працаваў Сергей Падсасонны. Добрага вечара. Сустракаемся, як звычайна, ў нашых эфірах, больш святочных, менш святочных, але жыўём і, як заўсёды, з вамі. А цяпер яшчэ напрыканцы самыя лепшыя моманты гарадзенскага свята. Бачылі, каму аддана маё сэрца, мая брама, мае думкі, маё імя. Адпускай, нібыта вецер вуліца, няхай прыгняцяць, як спыняецца цішыня. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Яна жыве у крэві і смаргоні, на скрыжаваннях часу гнёздуе, і ўсё ляціць крывіцкая пагоня, і час ляціць, і Беларусь жыве. Будь разом з нами, ахіні крилом на світлий ганьок. Будь разом з нами, сярод бруду і вострих камяньов. Будь разом з нами,
чужий. 100 гадоў самоты, 100 гадоў гульні ў самаабарону. Вораг кіне змовы, забраў звера, пераўтворыцца раптоўна. Ён прынясе шарай парой чару табе з чорнай вадой. Маё каханне, пакажы мне шлях дадому. Маё каханне,